І так. Трансляція повинна була пайсці, ми її зараз знайдемо. І все як звичайно. На початку одні і ті ж активності. Так, на хоумпейдж не трапляємо. Так, треба знести канал зараз. Ось тут. А ось і моє відео. А ось. Добре, губ пройшов, ми тут, усі тут. Сподіваюся, мене добре чувати. Бо ми починаємо, коли що. Так, тут нічого не треба знести. Добре. Привітання, шановні глядачі, привітання, мої дороженькі. А ми сьогодні починаємо з Євротрак симулятора. Пробачте, з Євротрак симулятора. І сьогодні будемо цілий день гуляти. Ми повторимо нашу практику з п'ятниці, то бок будемо гуляти один день в одну гульню, другий день у другу гульню. І таким чином не будемо робити перепинку у трансляції. Бо, коли що, трошки збольшого призвичаюся, трошки збольшого вже привикши до гэтых доволі довгих стрімів по 4 години. Типа 3,5, як там атрымліваецца, але ўсё ж таки. І, карацей, можна спакойна гэтак рабіць. Так, па-першае, мы будзем з вами сёння выконваць асноўнае заданне, гэта Хельсінкі. Гэта ў нас лайкафама, бачыце злева ў версіі, як звычайна так, мы ўжо зрабілі 4 з 16, засталося 12. Вось, і нам трэба весці ў ферму, яка знаходзіцца вось на дадзены выпадак у Хельсінкі. Там павінен быць такі вінаград, іконка, і маю на ўвазе фіолетавага колеру. Калі не памыляюся, так, ось. Гэта даволі доўга, але Каўнас, добра. Нам трэба перамясціцца ў Каўнас, калі што. Таму мы берем гаражы, а дакладна спіс гаражоў. І шукаем Каўнас. Так, конечно, зрабіць фільтрацыю па назве. Нема. Дадым, купляем гэты гараж. Каўнас. Куды ты ляціш? А што такое? Нешта з жорсткого гэтым, як рычаг гэта, як называецца? Жиромер? Жироскоп? Нет. Ну, короче. Каўнас. Сюды. Окей. Я, ведаеце, што вырашыў? Я вырашыў, што мы ўжо не будзем камплектаваць гаражы персоналам, то бок купляць ім там грузавікі, цягнікі гэтыя цягачы ці нешта падобнае рабіць, бо грошай так дастаткова, слухайце, на рахунку 11 мільёнаў. Калера ведае, калі яшчэ гэтыя грошы змагу патраціць. Skręć w prawo. До речі, на виходних я мапу не відкривав, тому похвалитися нема чим, на жаль. Але було доволі шмат інших активностей. Виходні у мене пройшли доволі добре. Сподіваюся, у вас так само. Ну. Коли пушаєш, то вже пушаєш. Ось. Треба яшчэ неяк, ведаеце, переключыцца. Таму ў панядзелак Євротрак симулятор, мне падаецца, гэта вельмі добры выбор. На rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Ось і так. Выходныя вы зрабіліся даволі актыўнымі. Зараз засталося толькі каб
zjedź drugim zjazdem. Панядзелак і ўвесь тыдзень таксама былі актыўнымі. Zjedź z ronda. Даволі далёка ехаць, слухайце, 66 Trzymaj кіламетраў, się prawej не блізкі strony, свет. a następnie skręć w prawo. Але... Skręć w prawo. Што не зробіш для выканання гэтай задачы, правда? Так, паліва ў нас даволі няшмат, але павінна хапіць. Мне не патрэбна будзе запыняцца недзе акурат дзеля заправкі. Але, калі не памыляюся, са шляхом, які ён нам намаляваў, то Trzymaj się нам prawej прыйдзецца ўсё ж strony, такі a па дарозе następnie спаць. zjedź w prawo. Хіба што я не паспеў усё зрабіць гэтае за Zjedź w prawo. одну гэтую ходку, каб не паспаць па дарозе, не адпачыць у якой-небудзь гасцініцы, гатэлю ці заправцы. Дарэчы, я ж не стрымеў нават у Trzymaj пятніцу, się да? lewej strony. То бок уже даволі даўно нічога не выходзіла на канале, апроч відэа па Ghost of Tsushima. Ох, тут у Літве прыйдзецца пакруціцца, калі будзем адкрываць мапу. Бо я, як бачу, і даволі шмат закрытых дарогаў, ды яшчэ і адкрываюцца яны кавалачкамі маленькімі, дробязнымі такімі. Эй, чаго вы едзеце тут двоях? Саступайце давайте. «36» засталося ўжо, добра. Trzymaj się prawej strony. І, ён тут сам украў. Трэба было яго абганяць. Апярэджваць, тады б я не затрымаўся за ім. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Развязка здесь. Недалеко от Ковна. Поглядите только на мини-мапу. Слева. Жесть просто. Ох, я буду тут крутиться, вертеться, як Jedź вуш. prosto. Дарэчы, дзеля чаго я вырашыў, што апроч таго, што я ўжо агучыў, чаму лепей рабіць будзе так, таму што Przygotuj się do skrętu w lewo. ёсць такая мэта, каб зрабіць усе 100% дасягнення у межах гэтай гульні, так, у межах Евротрак сімулятары. Вось, і такім чынам мы можам трошки пацягнуць, стрымячы тыя ж самыя танкі, а яшчэ у мяне на фоне з'явілася гульня і Microsoft Flight Simulator. Так, дакладна, гэта не новая частка, але зараз я акурат такі гэтым займаюся, што вывучаю, як лётаць. Там прахожу навучанне, To była miła przejażdżka. якое ёсць унутры гульні. З геймпаду не вельмі зручна, адразу кажу, гэта даволі складана, таму што геймпад мае свае хібы у выглядзе таго, што гэтыя жыраскопы, ці як іх карацей, вось гэтыя рычажкі, яны маюць такія, ведаеце, нейкія дэфолтныя штосьці каліброўкі, не адпавядаючыя. Карацей, вось, калі яны ў нармалёвым стане, у дэфолтным, калі іх ніхто не кранае, такі, ведаеце, нейтральны стан, няхай так. То бок, ты нікуды не ціснеш, а праз некаторы час у іх узнікае ўсё ж такі нейкае напружэнне, ці то гэта хібы датчыку, ці то гэта хібы увогуле ўсіх геймпадаў, є драйвераў, халерах ведае. Вось, і ён пачынае нешта там рабіць. Звычайна гэта ў мяне адбываецца на гэтым геймпадзе з левым рычажком. Вось, ён там звычайна ўверх кудысьці едзе.
сам па сябе, то бок вы бачылі, напрыклад, калі мы пачалі гэты стрым, то ў мяне курсор папоўз уверх, калі мы выбіралі гараж. Купленне гаража. То бок гэта не я цісну, гэта ён сам. Вось, і ў гэтым палягае праблема, бо калі ты ляціш на самалёце, гэткія хібы, яны перашкаджаюць нармалёваму палёту. То бок ты ляціш уніз, ці ты ляціш уверх. То бок такое сабе. Трэба будзе яшчэ падумаць, калі я прайду до канца гэтыя ўсе навучанні. Вось, але на сённяшні момант будзе даволі складана лётаць. Тым не менш, лётаць будзем, дакладна будзем. Ці гэта будзе геймпад, ці гэта будзе клавіатура, халера ведае. Але дакладна я ведаю, што гэта будзе. Будзем стрыміць, будзем лётаць, адведаем, як я хацеў свой родны Гродна. Палятаем каля Нёмана, злятаем, напрыклад, у Новаградак, не ведаю, магчыма, хтосьці замовіць у Менск. Вось, палятаем па Польшчы, адведаем усе магчымыя споты, якія маюцца на нашай планеце, тыпу вялікія піраміды. Вось, хацелось бы мне адведаць потым, што ў мяне было такое Матэрхорн, канешне, праз Альпы праляцець. Што яшчэ? Przygotuj się do skrętu w prawo. У Карыбскі басейн злётаць хацелася б. Не ведаю, ці ёсць сэнс лётаць недзе там на поўначы, прабачце, зараз. На поўначы, то бок у нейкіх там Нарвегіях, фьордах і так далей, але магчыма. Бо я вельмі люблю такія месціны. І хацелася б паглядзець на іх з высоты. Ось, і што там яшчэ можна такога адведаць? Дзе я не быў ніколі? Ну, няхай будзе Арабскія Эміраты, чаму не? На Бурдж-Халіфа паглядзець, ёсць яна там. Trzymaj się prawej strony. Так, калі што, у нас ужо амаль палова стаміны скончылась. Хутенька. А наперадзе яшчэ 12 гадзінаў дарогі. Але ведаеце, што там нас чакае паром. О, слухайце, так можа мы паспеем на паром? Яшчэ да таго, як стамімся на 100%. Jedź prosto. А можа? А чаму бы не? Паспрабуем нешта зрабіць. Trzymaj się lewej strony. Магчыма, атрымаем пару мандатаў, але што нам? 11 мільёнаў у кішэні ляжыць. Trzymaj się prawej strony. На што мы іх яшчэ вытрацім? Толькі на мандаты. Калі ў рэальным жыцці мне ёсць куды дзяваць такія грошы, то ў гульні што загрузяць з гэтых грошай? Яны ж нічога не вартыя. Trzymaj się lewej strony. Так. Зноўку педаль у падлогу і паляцелі. Наперадзе у нас яшчэ 660 кілометраў. Так мовіць, пад добрую музыку, чаму бы не? Так, перакінуцца на іншы пас. Ага. Ці у нас страшна ёсць хто? Да няма нікога, можна ехаць. Давай цягач, 99 кілометраў. А што гэта, гаўнавозка нейкая? Ці што? А не, аранжевая. Аранжевая гэта газ. Ці не газ? Jedź prosto. Белая гэта газ. А аранжевая што гэта? Нейкія ядавітыя сродкі? Магчыма. Trzymaj się lewej strony.
Калі ўсё будзе добра, то мы сёння выканаем таксама 4 Trzymaj się дастаўкі. lewej strony. То бок у нас будзе ўжо напрыканцы 8 з 16, мне так падаецца. Вось, але яшчэ, слухайце, у меня была такая думка, што чаму б нам не купіць усе гаражы? То бок узяць вось так по 180 тысяч гаражоў гэтых купляць, мне акурат 11 мільёнаў і ахопіць на колькі гарадоў. Ну, не на сотку, но больш за 50, так? А там на мапе у нас уже і засталося каля 50, магчыма, на гаражоў. Jedź prosto. Трэба будзе паглядзець. Падлічыць. Такім чынам мы б сёння выканалі задачу па пабудове ўсіх гэтых гаражоў на мапе, якія даступныя. Вось, і атрымаем на гэтым тыдні хаця б адно дасягненне, ўжо трошкі, можа, пазней. Атрымаем гэта лайка фама. Застанецца там толькі зрабіць індустрі стенда. Але, паўтаруся, нам не трэба спяшацца, бо наперадзе яшчэ адкрыццё ўсей 100% мапы. 100% мапы. Вось, дзе нам патрабуецца аб'ехаць усе краіны. А гэта будзе не хутка. Зусім не хутка. Лепей будзе гэта зрабіць нават на стрымах, то бок браць нейкую краіну, вось так, і 4 гадзіны, 3-4 гадзіны катацца, адкрывае усе гэтыя шэрыя зоны, якія маюцца на мапе. А ўжо далей будзем разважаць пра тое, як атрымаць астатнія агульныя гэтыя дасягненні, якія маюцца, то бок па развіццю персаналу, па развіццю гаражоў, бо іх даволі шмат у мяне гэтых гаражоў, якія працуюць не на 100% сваёй магчымасці. Гэта таксама мяне трошкі здзіўляе, што для гэтага патрабуецца. Хутчэй за ўсё толькі прычэпы. Так, у мяне Jedź prosto. я заўсёды купляю на 3 кіроўцаў аднолькавыя гэтыя прычэпы, звычайныя. Але, падаецца, мне трэба купляць увогуле ўсе тыпы прычэпаў. Можа так. Крыцей паглядзім. Усё гэта наперадзе, і, магчыма, ўсё гэта будзем выконваць ужо на стрымах непасрэдна, бо, як вы разумееце, з 2 гэтымі дасягненнямі мы не развернемся, не разгорнемся так, каб гэта ўсё цягнуць на шмат стрымаў. А зрабіць усё ж такі хацелася. Ужо потым будзем купляць дадатковыя гэтыя DLC, то бок Італія, Францыя, Іспанія і так далей. Іберыя, ці як там яно называецца. Усё ж такі у Euro Truck Simulator нават ёсць жа ж камплекты гэтых дасягненняў. Ой, DLC ж, а не дасягненняў. То бок, калі 3 DLC прадаюцца ў адным паку. Ну, канешне ж, там з даволі неблагой зніжкай. Jedź prosto. Ех, 2000. Нічога, ляцім. 548. Те ж таки, падаецца, мы не паспеем. Я маю на увазе, не паспеем у порт, каб спакойна пераплыць праз Балтыйскае море і ў Хельсінкі, і там аддаць груз без адпачынку па дарозе. Як бы мы не ляцелі, лічу, што мне Jedź атрымаецца, prosto. бо стаміна вельмі хутка падае. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Так. Ось, калі не памыляюся, зараз палова. Можа, трошки больш за палову. Наш хлопец стаміўся. О, мы каля Рыгі. Рызская гідраэлектрастанцыя. Тут і камеры ёсць, і павароты такія даволі медленныя.
Ух, який водойом. Так, напереди два кольцы яшчэ. Сам особо не разгонишься. И гэтай хуткасці не наберешь. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Так, ну все, хутка ўперад. Ох, стаміна тае, Trzymaj się хутчэй lewej залёт, strony. мне падаецца, на сонцы. Так ужо хуценька тае. А Trzymaj się магчыма, lewej strony. слухайце, да порту і на чырвоным даехаць удасца. Ну так, калі паглядзець вось на мапу, колькі нам тут ехаць. Мы проехали... О, не, меньше за палову мы проехали. Ну, ладно, будем бачить. Что нам тут уже разважать? Вы просто тиснуть подлогу и на месте побачим. Почервонеем, так и будем глядеть, где зупиниться, ці дотягнуть до порту. Так. Довольно складанные повороты были. А я тут лечу за мест 80-110. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, порушальник воду. Як мне не соромно. Не соромно. Все, что я могу отказать вам. Не соромно, зовсім не соромно. Так, адзінае, што мне падаецца, то трэба адысці на хвілінку. Ой. Твою мать, блядь. Трэба пайсці змяніць маткі. Пасля такога маневру. 1000, да забирай, да на што яно мне патрэбна. Каб уся такая дорога была, то напэўна паспеў бы да парома, так? А так, гэта ж Балтыка, краіны Балтыкі. Дарогі вузенькія, пакручастыя, паваротаў шмат, хуткасць трэба трымаць на нізкім узроўні. Так, прабачце, фізічныя патрэбы. Трэба адысці на хвіліну.
our dreaming, daylight is right. Just go with the feeling, take my hand. We'll ruin our plans, we'll leave it all behind. We gotta leave tonight, get away. Feeling kinda reckless when you're here with me. Baby, say the word and we can disappear. We run all the lights to our getaway. Oh, you're my getaway. Let's get away. Seeing all the damage that we need to leave. And if we make it out, it won't be made believe. We run all the lights to our getaway. Oh, you're my getaway. Lights will expose the night. We're getting closer. On waves crashing. Бачу, ніхто з'явився у чаті щасливий. Няўжо ти так довго чакала гэтага? Прывітанне табе. Jedź prosto. Еть. Ого! 1000! А что так много? Холера ясная, ты бачила? Ты бачила гэта? 5000 евро. Что я такого зрабіў? Просто в одну секунду. Колькі можна жыць за гэтыя грошы? Уяві сабе. 3 месяцы хіба што. Jedź prosto. Можа гэта яны хацят... хочуць падарыць. Каму? Не, яны ў мяне забралі. Гэта дакладна. Там было напісана мінус 5000 евро. Вось яшчэ стаяць. Слухай, уже баюся іх. Такія мандаты выпісваць. Мы тут, бачыць, уже стомленыя. Трэба будзе шукаць недзе зону адпачынка. Не даедзем мы гэтыя застаўшыся там колькі 250 ці сколькі кіламетраў до порту. Ой. Trzymaj się prawej strony, a następnie Так, трэба на дарогу jedź dalej глядзець, а не ў prosto. чат. Бо зараз знайду сабе. Jedź prosto, a następnie skręć w prawo. Неспадзянак на сваю галаву. Ну, дакладней не на сваю галаву, а вось на галаву гэтага хлопца, які за стырном. А ты што, сумуеш на працы? Што так рана прыйшла на стрым? Кніжку забыла і ўсё. О, мы уже у Эстонии. Перну. Ці Пярну, як я по-беларуску не ведаю. То бок мы што, недалёка ад порту? Цікава.
Ех, знов Trzymaj się червоний, да prawej надоело. strony, a następnie skręć w prawo. Ай, 360. Зараз Аня скаже, платюшка. Навіть не одної за 360 євро можна набити. Ці під низу ти собі хочеш, а не платюшка. Не, я не так сказал. Не платьюшка. Это ж это, Jedź чекай. prosto. Сукенка. Ну. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Сукенка, сукенка. Лепш за спадницу, так? Что у тебя на праці? Дзеється у вогуле? Чим займаєшся? Jedź prosto. Jedź prosto. Пашку шукаєш? А в сенсі посилку ніяку? Пашку. Ніде згубилися. Ти ж казала, у вас уже і замовив нема там на місяць 70 штук усього. По 3 пашки на день всього отрымливается. Отрымливается, что ты у 3 пашках заблукала. Нехто в соснах, а ты у пашках. Так, крутий поворот направо. Треба збавити ходу трошки. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Так, впереди доволі вілістая дорога. Это недобро, не люблю такие. А худкость не поднять. Jedź prosto. О, уже позіхать почали. Уже почали позіхать, а мы далеко от порту. А, мы недалеко. Ой, ну все. Зараз хвилинку, мы уже на месте, уже у пароме будем. И там отпочнем.
Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Слухай, Аня, а ты ж не подписана у Инстаграме Ага. Паскуды подлезли. Не подписана у Инстаграме на Zjedź z Стыльского, ronda. так? Ты ж вогуле яго не ведаеш, напэўна. Ён саліст у гурта «Дай дарогу». Карацей, ён выклаў неймаверную Едь проста. колькасць сторысаў, як ён у Нарвегіі зараз, так бы мовіць, адпачывае. Ён на яхце плавае па Северным моры, Паўночным моры. Такія захады ў яго пад музычку адбываюцца. Trzymaj się Напісаў, prawej што за strony, a тыдзень następnie skręć w prawo. хады па моры паўночным і з навучаннем Skręć w ён prawo. аддаў 1000 Так, я да гэтага і схіляюся, што і з навучаннем, то бок тыдзень на яхце, з навучаннем гэтак далей 1060 евро. Jedź prosto. Было б прикольно. Мне падаецца так. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo, a Można następnie jechać. idź dalej prosto. Jedź prosto. Skręć w lewo. Яшчэ 400 евро, не? Не. Что, ты меня отпускаешь, так, в Норвегию на тыдзень? Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Что тут уже? Да мы уже близко уже доедем. С мандатами тебе доедем. Я просто успомню гэта, таму што зараз тут на гульне на паром пойдзем. І ён там таксама даволі многа паездзіў ужо па паромах гэтых. Skręć w prawo. Падняўся ў горы. Пахадзіў там трошки. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Skręć w lewo. Ну, трошки засталося. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Ох, зараз рот собі порве гэты хлопець. Уже так позяхае сладка. Ці солодка. За.
much that I scream, nobody hears. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight. Cause there will be a time. Szukanie nowej trasy. There will be a time. Ну, 8 місце. Навіть не почервоніли. There will be a time. Ембарк. Przeliczam trasę. Ну что, дотягнем уже? Сколько у нас осталось километров? 119, докладно уже хватит нам стамины. Will someone look for me if I disappear? No matter how much that I scream, nobody hears. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight. Cause there will be a time. I got lost on the way to you in an orange sky by the ocean blue. Ружовый заход солнца. Куди нам тут їхати? Ні, що я згубився. Przygotuj się do skrętu w prawo. Валера, тут повороти які. Skręć w prawo. Знайшла пачку Jedź чи ні? prosto. Skręć w prawo. Я тобі трошки перешкоджаю в этом. Jedź prosto. Skręć w lewo. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. А, то ти не стільки сам пачок шукав, Skręć w кольки lewo. кому він належить. Може хтось з твоїх менеджерів, ну, випадково замовив нечто. Замість одного дві, чи замість двох три. Тому що не обмінив закази. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Ех, знову чекаємо світлофор. Все, Соніка сховалася. Буде темрява.
Trzymaj się lewej strony. No, 80 километров засталося. І вже хутенько довезем. Чомусь і дорога шерая. Быццам бы я по ёй ніколі не ездзіў. А мне падавалася раней, што я ўжо Фінляндію амаль што ўсё адкрыў. И что там такое уже? Некий пожар. Воротовники стояли. Типу БХБ. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. А на что тут тоннель? Взяли, побудовали тоннель на что? Кабы дзень гэта было б лепей, конечно, так? Незразумела трошки. Guess it's been a while since I fell in love, but after last time, Skręć w wanna prawo. mess things up. You're so beautiful, and I can't deny my heart is always with you. Ну, дивно было, слухай, взяли просто вокруг дороги, построили, побудовали гэты. О, дзіцяча пляцоўка. Першы раз бачу ў гульні такое. Guess I didn't know it went this way. One drink too much and I could see your face. Why did I let you go? How could I let you А може, слухай, ведаеш, для чаго нешта мне такая думка з'явілася? Для жывёлаў. Типу, яны па версе праходзяць там, каб было бяспечна для іх. Ад таго і тоннель побудавалі. Dotarłeś na miejsce. Do usłyszenia następnym razem. that can cause me pain? All these memories are
И все, мы на месте. Хе-хе. 5 с 16. Одразу это уносим. Так, есть. Так, і працягваем. Мы уже моцна так стомлены, калі не памыляюся. Так. Так, і ёсць. Дзе мы тут знойдзем зону адпачынку нейкую побач будзе, не? Можна сюды, конечно ж, заехать. А чему б не? Одразу заправимся. Wybrano cel podróży. Будуть раз дорогу туннелі. Звычайна так, але што перашкаджае пабудаваць, калі вось як там было такая невялічкі ўзгорак, праз які ідзе дарога, каб пабудаваць туннель. А жывёлы будуць так хадзіць сабе па гэтым паверху. Бо дарога ж не заўсёды ідзе над ландшафтам. Правда? Яна можа ісці і пад ім. Для жывёл над дарогай туннелі. Не, першы раз такое чую. Ніколі не бачу такого, шчыра. Przygotuj się do skrętu w prawo. Вось, напрыклад, у Беларусі заўсёды будавалі пад дарогай. Skręć w Ну, prawo. то бок прыкладалі просто там трубу такую, каб нават алень упоўз у яе, калі трэба будзе. Ну, звычайна гэта для дзікоў рабілася. Ну і, адпаведна, там дзікі усялякія, там вожыкі і так далей, яны прапаўзалі пад дарогай, вось праз гэту трубу. А каб туннель над дарогай будавалі, я такого ніколі ў жыцці не бачу. І не чуў нават. Паўночнае ззянне. Чакай, зараз даедзем да мэтавай кропкі нашай, да паліўнай станцыі, там паглядзім на ззянне. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Zadanie wykonane. Odmeldowuję się. Дзе тут вольная камера? Вось гэта хіба што. Не. Чакай, зараз знайду вольную камеру. О. А, блін.
Купил все? Не, не хочу. Ай. Короче, нема тут камеры, слухай. Это все, может, на что можно глядеть. Эх. А она меняется тут такая сталая, стабильная, як это, замороженная картинка. Тебе она меняется. Меняется. Слева вон возникают. О, прикольно. Як тобі, Ані, паўночнае ззянне ў гульні? М? На жаль, яшчэ даволі святло. Ну, прикольно. Короче, спать. Ну и дождь, ну конечно. Так, наступная задача у нас павінна быць у Коўвала, калі не памыляюся. Гэта таксама горад, які знаходзіцца ў Фінляндыі. Так, тут нема, нічога нема. У нас нема заказу у Коўвала. Ах ты холера, как тебе черти драли. Ну не, ай, придется шукать інший город. Так, где ты? А наступная Даугавпилс. Ну нехай буде Даугавпилс. We'll be driving down the state, yeah. Даугавпилс. Going Так. our own way. Trying to find a new route, yeah. We'll be going in circles. Trying to find a way. Searching for the future. А яка тут компанія відповідає? Чи не ось гэта? Бачите, ось гэта латедзники. Зараз покажу хвилинку. Не, щиро кажеш, там яка інша компанія. Там не гэта, не латедз. Так, добре. Тут так само, нема чому ісці. Що на кшталт Лієпаї. Лієпая. О, ось вона. Ось вона. Так, гэта у нас усходняя частина, а яшчэ есть заходняя. Перемяшчаемся ў Пітер. Jedź bezpiecznie. Так, треба змяніць від. Skręć w prawo. Тик-тик-тик-тик. Боже, 186 километров ехать до этого. Для того только, как забрать груз. Ёлы-палы. Przygotuj się do skrętu w prawo.
Skręć w prawo. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Trzymaj się prawej strony. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Było 59 jeszcze kilometrów, jo, wypałem. Jak to będzie długo? If I'm the same, I'm catching feelings from all the demons. I might stay, what do you say? How are you feeling? Is it the same? I'm planning to waste my time. Tell me my surprise. Trzymaj się lewej strony. Now you're fine. It's been a while since your eyes stars align. I don't think I even let her go. She must have felt that I just let her know. Now it's together, it's a different mode. We getting Trzymaj się lewej strony. Ej, wow. Czekaj. Геймпад здох. we getting crazy in a different role. We getting crazy in a different role. She loves the fact that I just let her know. We getting crazy in a different role. We getting crazy in a different role. Что здарилося, геймпад підключився. Ваш то акумулятори сіли, треба замінити. То я зараз заміню, перепідключаюся. Дивно, раніше, коли було губляння контакту геймпада з гульнею, то гульня одразу ставилася на паузу, таку специфічну, з своїм окенком і так далі. А зараз чомусь опошні там рази 3, напевно, такого не було. Тобто кіно дає нормальово так пошкодить тобі цього час спочатку, а потім уже така, ой, нечто здарилося. Проверьте геймпад. Да что такое? Не хочет подключаться. Як це називається? Ну,
О, ёсць контакт, нарэшце. Можна працягваць. О, вітаю, Ян, вітаю. Як твои выходные пройшли? Тое самае пытанне. Даволі жыва, ведаеш? Шмат чаго паспелі зрабіць, шмат дзе пабывалі. Шмат што нарабілі. Таму спадзяюся, што гэты тыдзень таксама будзе даволі актыўны. Ну, у плане стрымінгу, бо у нас якое сёння 17-20 мяне таксама не будзе хіба што. Вось, бо у старшага лінейка са школы, ён скончыў школу. То яму там павінны быць мы усе. Вось, а 26-го яшчэ таксама. Але там стрымы будуць, бо там пасля абеду выпускны будзе ў Trzymaj садочку. się lewej strony. Я калісьці ўжо казаў табе. Адзінае, чаго толькі я не зрабіў на гэтых выходных, гэта не паглядзеў нічога цікавага. Маю на ўвазе нейкі фільм ці нешта такое. Все на ровару, першы дзень 100 што? Учора 100 кіламетраў. Сёння адгукваецца ўсё. Я табе па-добраму, як гэта, бляха выскачала з галавы, не зайздрошчу, не гэтак. Карацей, здзіўлены я. 250 кіламетраў за 2 дні праехаць. Трэба мець шмат здароўя на такое. Як твоя камера? Паздумаў нешта? Nie Trzymaj pospieję. się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Czekaj, zaraz poверну, прочитаю, что ты написал. Przygotuj się do skrętu w prawo. Так, атрымаў у пятніцу, трохі ў пятніцу пабалаваўся з ёю. Skręć w prawo. Ать! Ось гэтая чытаніна. Да чаго даводзіць. Так, з наладамі пасядзеў, потым часу не было. У сэнсе, ты столькі праехаў на ровары, нішто не Trzymaj się знімаў, то ж lewej хаця strony, менавіта a да гэтага następnie купляць. skręć w lewo. Ці я не так зразумеў цябе ў чацвер. Skręć w lewo. У середу пачнецца адпачынак і ўсё буду займацца. Ты ідзеш на вакацыі нейкія? Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Koniec trasy. Так. W drogę. Чекай. А дзе гэта ён?
недзе там. Так, як він тут стоїть? Ага. Так, и без этого. Але есть разные покатухи. В субботе мы там летели на такой гибкости, что там не было. Ты знал, куда летаешь. Так, на покатухе такого штату и не возьмешь. А вчора был дождь. Так само. Не хотел. Ага. Znaleziono Nie, to zrozumiałe, że pod GPS. deszczem System trochę gotowy do pracy. Rzym-rzym. I nie хочется jej zepsować jeszcze do tego, jak karmelowo będziesz używać. Zgubił okulary. Слухай, ну ти даєш, чувак. У тебе маті, напевно, вже сіває уся, що я є син такий екстреміст. У сенсі екстремальщик, не стільки екстреміст. А що ви увогуле робите на худкості на роверах гэтых? Przygotuj się do skrętu w prawo. Я не кажу. Це везі. Гляді, я ще підключу до стріму, буду все Skręć ведать. w prawo. Ой, дощ кончився добре. Я лічыў, што ты калі на роварах будзеш, кажаш, што ты ездзіш на ровары, ты просто береш нейкую там кропку, ставіш сабе на мапе і едзеш да яе. А тут нейкія хуткасці зноў. Вы там на маунтинбайках лётаеце ці як гэта? Мы от Гданьска поехали до российской межи, пока все ехали. Дык там больш-менш роўная дарога, ці я памыляюся. Ну, то бок яна такая раўніна, вось бачыш, як тут зараз мы едзем па у межах Пітера, так, у Сасновым Бары. Тут усё такое раўніннае. Я ж памятаю нават у ваколіцах Гданьска, там паўсюль раўніна. Там не шо. Карацей, то бок давай я падсумую. Вы ехалі групай раварыстаў, якія просто далі на пяту так нармальна. І якімсьці чынам, не ведаю чаму, вы сутыкнуліся лоб у лоб. Я правильно зразумеў цябе? Але не ў Гданьску ёсць месцы, дзе шмат даволі дужых узгоркаў. Skręć Ага. w lewo. А, ну так, слухай, я памятаю, што я быў з паўночна-заходняй частцы, вось дзе Гдыня. Калі ты там уязджаеш у Гдыні, я памятаю, што там такія даволі пакручастыя былі ўзгоркі, даволі высокія. Ну, але я на машыне быў. Калі што. Хто там ззаду едзе? Jedź
Jedź Як prosto. заўсёды менты ўжо шпігуюць. Лера вас бярэ, адчапіцеся. Калі не ведаеш. Магу расказаць. Так, калі ласка, раскажы. Бо, ну, Trzymaj się prawej strony. як я гэта разумею, гэта той самы горны байк, але вы катаецеся не па асфальце дакладна. А вось як я заўважаў на том же канале People Are Awesome, што яны там па гарах, па лясах скачуць, ездзяць. Вось типа такого нешта кшталту. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Так, а мы ездили просто на косу поглядеть, але поехали только в другой године дню, там часу было не шмат как поспеть. Косу поглядеть, гэта хельская, гэта коса, так? Ці гэта тая, пачакай, турыстычная, якая там звязвае паўвыспу гэтую хель па лесах, але бывае па дарогах. Jedź prosto. У мяне калісьці, мабыць, таксама, як і ты, сябра, ну, не той, каб сябра, знаёмы, карацей кажучы, яны абодва паехалі ў Азербайджан. Па гэтых блізкім усходзе. Пакатацца таксама. Магчыма, ты аб тым самым кажаш, каб па гравейных дарогах, па гарах і так далей. Хельская то іншая, бок Расія, там вельмі прыгожа. Вось можа Аня пацвердзіць нешта, калі я бачу, што яна яшчэ не пайшла і сидзіць недзе там на фоне. Бо яна ніколі не казала, што там недзе каля Расіі штосьці ёсць. Przygotuj się do skrętu w prawo. Можа, ў гэтым годзе туды і паедзем, слухай. Аня, што скажаш? Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Крыніца морская, гэта вёска нейка такая. Грэйвал гэта штосьці падобнае на шоссер, але з больш шырокіх. То бок сама канструкцыя лёгка, как у шоссера, а колы Skręć w lewo. яны шырокія. Нават горад не ўліч. Нават, ну, мястэчка, карацей кажучы. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Шырокія. А, разумею, яны больш падобныя як на мапедзе, так? Не На ронде маецца на з'едзь ўвазе першым не з'яздам. скутер-мапед, а такі нармалёвы мапед. Zjedź z ronda. Такія шырокія. То бок, калі не памыляюся, ось яны
поміж шосером. Нешта ти мяне заблытаў, шчыра кажучы, паміж шосером і МТБ. Я памятаеш, я калісь тебе казаў, што ў мяне быў шосер. Ён быў зусім такі, ну, і меў пакрышкі, ён такі зусім тоненькі. Вось мне нават вялікі палец, хіба што шырынёй такой, як былі ў мяне гэтыя колы. Trzymaj się Na prawej im. strony. Гэта самыя тонкія. Вось. Потым ідзе, як казалі, дарожны велік. У яго, ну, амаль што ў 2 разы таўшчэй за шосерны. Потым я сабе ўяўляю, гэта горны байк. У яго там трошкі шырэйшае задарожнае. І пратэктар такі значна мацнейшы. І чацвёрты гэта будзе такі на вельмі шырокіх колах на базе маунтінбайка пабудаваны. Вось у Грейвел больш, чым у шосера, ніж чым у тебе. Халлера, я загуглю. Я пасля стрыму загуглю. Я так пагляжу, вось любиш нейкі такія незвычайныя рэчы. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Чыгунка, паспелі. Вось у мяне 40 мм 38 шырыня, 38-40. Зразумеў. Пра шырыню зразумела. Але нешта я такое ў сваёй галаве не памятаю, каб я бачу. Нешта Аня маўчыць, хіба не чула, што пытаўся. Там 100% можна знайсці ровар у аренду. Морская паездзіць там. Будзе казка. Мы, карацей, увогуле, калі першы раз у жыцці былі ў Гданьску, вось можа Аня пацвердзіць, ці не, гэта было ці там 8-10 гадоў таму, то мы бралі ровары і каталіся па Трымясці. Таксама было няблага, бо даволі працягла ў іх гэтая берагавая лінія. Не трэба 100 кіламетраў. Ведаеш, што я 100 не аселю. Я ў сваім жыцці максімум праязджаў 65 хіба што. За дзень. Менавіта за дзень, бо мы стартавалі ў 8 гадзін раніцы з Гродна і былі на месцы ўжо бліжэй да вечара, там 5-6 гадзіне вечара. Ну, там каля Гродна даволі шмат гэтых узгоркаў, пагоркаў рознага кшталту, таму стаміліся ўсе як мае быць, ну, але... Гэта быў мой максімум, карацей кажучы. Каб 100 праехаць, я падохну. Хіба што, ну, калі казаць пра сённяшні дзень, недзе там каля 5-10. Мяне трэба будзе ратаваць ужо. Skręć w prawo.
Я зараз набліжаюся зноўку да сваёй лепшай формы, але калісьці, калі быў на Алтаі адзін, я праехаў за дзень 210. Пиздишь, з гары. Упэўнены, што з гары Jedź ехаў prosto, 210. a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Не веру, што можна так у спакойным рытме 210 за дзень праехаць. Чакай, вось калі працаваць педалямі на працягу, ну няхай сабе 12 гадзін. 210 кіламетраў гэта сярэдняя хуткасць амаль што 20 кіламетраў на гадзіну. То бок, калі гэта не шасейны вел, хоць 300, мне здаецца, бляха, ці ты едзеш увесь дзень, ці халера цябе ведае, якая хуткасць у цябе. Жесть просто. Гэта нешта не... Для мяне гэта нешта недасягальнае, калі што. Бо я ў сваім жыцці колькі не ездзіў, ну там, ведаеш, там, ну праедзеш ты гэта 20 кіламетраў, ну напэўна табе трэба стаць, адпачыць трошкі там, сраку размяць, каб яна не зацякала. Хаця з іншага боку, можа быць, у мяне і велікі былі не надта лепшыя. Skręć w lewo. Гэта я прачнуўся о 8, скончыў о 22. Але я 10 гадзіну там у сяле сидзеў, тады мне на хуткасці ехаў, просто ехаў. А, ну вось, бачыш, атрымліваецца, што сапраўды тады 14 гадзін мінус няхай 2 гадзіны, то 12 гадзінаў. Ну так, трошки менш за 20 кіламетраў на гадзіну, так? Ну, амаль увесь дзень. Ты шалёны. Чакай. Я сабе, калі вандроўку уяўляю на ровары, то я сабе уяўляю, што ты недзе едзеш у нейкае прыкметнае месца, жадаеш трапіць у яго ў дзень, каб нешта паглядзець і ўбачыць, а потым табе трэба уладкавацца недзе на начлег, то бок ты павінен ужо о 8-9 гадзіне скончыць, уладкавацца, раскласці тую самую палатку, вогнішча і гэтак далей. А тут такі, ведаеш, 8 паехаў, 22 скончыў. Гэта ты ведаеш дасягненне такое, рэкорд сет. Паставіў рэкорд сабе, запісаў і ўсё на гэтым. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Jedź prosto. По-разному бывае, калі адзін ты не адказваеш ні перад кім, ні за каго, сам себе робіш тое, што жадаеш. Былі дні, калі я прыехаў 20 альбо 40. Ну, ось гэта ў маім рытме, ведаеш, 20-40 гэта маё. Бо шмат закідаў рову, шоў у горы. Глядя, цікава ж. Вось і я аб гэтым кажу. Што я прабіў тое самае. То бок прыехаў бы там максимум 50 кіламетраў і все, трэба спыняцца, глядзець, бо толькі на ровары. Гэта для спартсменаў, гэта не для мяне.
Холера, нешта мы стаміліся занадта ўжо, а яшчэ 440 кіламетраў наперадзе. Няўжо прыйдзецца спаць дзе-нідзе? I like your taste in dunes and everything you ooze. A tempo of your beat, your bleeding melody. No one can control that. It's no rock and roll, no ruling gravity. And hey, can I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon? Can I follow you back to your arms, wash it all off in the river of your heart? There's a million different songs that I like to sing, watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me, so reach out and love and don't be a stranger. Skręć w prawo. Шчыра кажучы, калі адзін, тады я ўвогуле не магу стаміцца, а калі з кімсьці, з тымі машынамі, што ў суботу такая хуткасць, што страшна. Сярэдні у нас атрымалася тады. Can I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon? Can I follow you back to your arms, wash it all off in the river of your heart? There's a million Jedź prosto. don't be a stranger. Skręć w lewo. Different songs that I learned to sing, watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me, so reach out and love and don't be a stranger. Jedź prosto. Сярэдні у нас атрымалася. Я нешта прапусціў, ці ты не дапісаў, якая ўсё ж таки была сярэдняя хуткасць? Ці ўвогуле ты заміраў яе, ці не? У цябе ёсць гэты спідометр на роллера, ці нема? А з іншага боку, калі б не было, ты б не ведаў, напэўна, колькі ты праехаў? Ці сотку, ці менш, ці больш? А, усё. А гэта ўсё з-за таго, што ў чаце перакрывае. Там ёсць іконка сэрцайка зараз трушыць. Яго ніяк убраць. 25, ну вось. Калі я не памыляюсь, у меня, калі што, са знаёмых даволі шмат тых, хто займаецца роллерамі. Ну, дакладна я магу успомніць адразу пра траіх, нават 5. То бок 5 чалавек, якія ў маім асяроддзі, вось яны ўпарваюцца па раварах і заўсёды на іх ездзяць. Адзін там усю Беларусь аб'ехаў калісьці, узяў отпуск на колькі? На месяц, і ён за 3 тыдня праехаў усю Беларусь. Вось, другі разам з першым яны нават удзельнічалі ў спаборніцтвах
тыпу гонкі Ліман, ведаеш, ёсць 24 гадзіны ездзяць. А гэтыя яны нібы па спартыўнаму арыентаванню, па гэтых мапах, з ліхтарамі, з усім абладнаннем яны па Беларусі ездзяць там на працягу 24 гадзінаў. Ну і перамагае той, хто даязджае да мэты хутчэй за ўсіх. Але шлях вось ён такі разлічаны на 24 гадзіны. Табе яшчэ дадуць, калі спаборніцтва ўжо скончваецца, там яшчэ даюць 8 гадзінаў, і калі ты не прыязджаеш да фінішу, то табе здымаюць ўжо з спаборніцтвам. Вось такое нешта. І яны вось акурат з 25 кіламетраў сярэдні яны ездзяць пастаянна, ну, па іх сведках. Ніколі не ведаю, што так будзе. Ёсць, я памятаю сам, я ж казаў, вось мой першы досвед гэта з-за таго, што муж сястры маёй жонкі, я не ведаю, як гэта будзе па адносінах там гэтых роднасных. Карацей, вось ён там памірае па гэтых раварах, заўсёды сябе купляе нейкія там джайнты наварочаныя і гэтак далей. Вось, ён мяне таксама, колькі гэта гадоў таму не памятаю, можа 15 год таму, звабіў на тое, каб пабудаваць свой шосер, і вось гэта быў першы мой ровар. Ну, нармалёва так чапляла, так. Я і на працу ездзіў, па ўсяму гораду ездзіў. Гроду не такі вялікі горад, але у любую яго частку, ну там 25 хвілінаў гэта максімум, што мне трэба было, каб даехаць. А я жыў на ўскраіне, паўднёвай ўскраіне гораду. Вось, і то бок, калі мне нават было на паўночную частку гораду, 25 хвілінаў я ўжо там, па гэтых дарогах. Вось, але, я ж казаў, што калісьці ехаў з працы, мяне збілі. Вось, ровар, конечно, на свалку просто выкінуў, на запцацкі аддаў таму ж сябру, які мне дапамагаў яго будаваць. І ўжо наступны ровар ён завіўся праз гадоў, мабыць, 5-7. І ён ужо так не пайшоў. Ён ужо так не пайшоў, таму што ён быў не шосерны, ён быў больш падобны на МТБ, як ты пішаш, так? То бок быў цяжкі, на ім было даволі цяжка ездзіць, карацей, ён мне ўвогуле не пайшоў. Калі, напрыклад, я на шосеры мог выехаць з хаты проста вось на выходным, узяць яго ды паехаць там, не ведаю, на мяжу з Літвою. У Гродно, гэта, калі казаць, так, то гэта недалёка. Вось, проста з'ездзіў, на мяжу гэтую паглядзеў, вярнуўся назад. То ўжо на гэтым МТБ, не, толькі на працу і дамоў. Больш ніяк. А потым, ведаеш, потым ужо пасля гэтага быў 20-й год, і штосьці мне там не да ровару стала. Зусім. Пасля 20-го года ўжо ўсё. Любоў да ровару прайшла. Чамусьці зараз успомніўся, памятаеш, такі быў мімасны відосік хадзіў, як менты лупцавалі ровар. Ну, то бок яны роварыста збілі, а хтосьці там з іх гэтай гумовай палкай лупіў па ровары. Грэвел таксама лёгкі, ён спрабую ўзяць лепшае з абодвух бакоў. Ой. Так, хуткасць ад шосцера і праходнасць ад МТБ. На гэты конт магчыма, я не ездзіў, не магу не пацвердзіць, не абвергнуць, але мне вельмі падабаліся відэа, якія мне мой гэты сябрак кідаў. Без сумак 10 кг, даволі шмат. Мой шосер, калі я яго дабудаваў з усім абладненнем, абсталяваннем на ім,
Ён важыў, калі не памыляюся, ці 7 ці 8 кілаграм. То зусім нічога. Trzymaj się lewej strony. Я яго цягаў адной рукою. Памятаю, што жыў на 9-м паверсе, і калі, напрыклад, ліфт быў заняты, то спакойна руку ўзяў і пайшоў сабе па сходах. Але вось уже этот МТБ, другі мой ровер, ніхера там. Толькі на плечо трэба было ўскідваць, ці неяк так цягаць яго. Даволі цяжкі быў. Мабыць, кілаграм там 15-20, недзе ў гэтым дыяпазоне. Ой, блядь, мы ўжо стаміліся, у нас чырвоная стаміна. Чакай, трэба знайсці недзе зону адпачынку. Ага. Каля 15. Ну так. Але у мяне, калі што, рост за 190 сантиметров, то бок мне прастоўца гэты сябра... О, сюды. Ён пад растоўцам мне падбіраў яго, і там, ён быў нават на гэтых колах. Звычайнае кола, калі не памыляюся, 28 дюймаў, так? Цаляў. А гэны меў на 2 ці на 4 больш. То бок такі вялікі. Значна больше за звычайны МТБ. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Мы по шэрай дарозе поедем. Добре. Не. Шоссер і Грейвел, звичайно, 28, а МТБ 29. По 10-15, а ми ще були 26. Ні, докладні 26. 26 где-то дитяче. Моєго, я коли купляв сину старішому, я пам'ятаю, що я купляв 26 йому вже. А дочці 24. Тобто, крацей 28, звичайно, був. Ось, а гэты МТБ, які застався в Білорусі, то там докладно 130-132, я вже не пам'ятаю. Коло були значно більше, чим звичайне. Я ще пам'ятаю, як гэты сябра мой наладамі займаўся, то бок яны купілі з жонкай на палову яго і потым тыпу сядай, ён там гэтую нагу мне выстаўляў, гэтак далей, то я памятаю, што просто седзячы я павінен быў стаяць на носку. Ну, уяві сабе, што так, чалавек, рост он больш за 190 сантиметров, і ровер быў настолькі высокі, што не станеш ногою просто на землю, калі роўна стаіць ровер. Так, мы уже близко, недзе тут з'езд. Przygotuj się do skrętu w prawo. Ну так, я ж кажу, што ён падбіраў пад узрост. Skręć w prawo. Ой, холера, бляха, тут такая дорога тонюткая. Гэты яшчэ і вочы заплюшчвае. Крацей, а пішаш так, і павінна быць. А насамрэч, па сваіх адчуваннях, у мяне на шоссеры было трошкі інакш, і на ім было значна зручней ездзіць, ніж на гэта МТБ. Przygotuj No, się сапраўды. do skrętu w prawo. То бок там на шоссеры было ці то пасадка іншая, ці то што. Але ні ногі, ні спіна так не балелі.
як на гэтым МТБ, які быў выстаўлены па ўсіх гэтых правілах пасадкі на ровары. Дома, так, ёсць. Ну, карацей, МТБ мне не зашло, гэта факт. Жадання на ім нават куды-небудзь выязджаць далёка зусім не было, толькі на працу ездзіў усё. О, не ведаю, як цябе зваць, ВРВ Геймінг. Куды еду? Я зараз еду у у Лиепая. У Лиепая везем на ферму. Мы выконваем задачу лайка фама. Злева у куце, бачыш? У нас 2 засталося, вось мы другое выконваем. Слухай, ВРВ Геймінг. Калі не цяжка, можаш апісаць, у цябе зараз ідзе пастаянна, ці то Expedition, ці то SnowRunner, а ты мне за SnowRunner можаш трошкі аб'ясніць, так, растлумачыць, ці у які сэнс у гульні? Ці ты выконваеш нейкае такое вялікае сторylайн там ёсць, ці проста гэтая задача там кідаюць табе на дакладнай мапе, зрабі тое і ўсё на гэтым, і далей ты ідзеш далей. Trzymaj się prawej strony. А наконт гляджу твоё відео, так, гляджу. Я гляджу іх з свайго аккаунту асабістага. Зараз чакай. Я напишу у чатик. Вось гэта мой асабісты аккаунт, я з яго гляджу, звычайна. Карацей, яшчэ да відэа, ты РДР часцей здымай. Мне гульня вельмі падабаецца, але сам гуляць я зараз не буду, таму што Ghost of Tsushima праходжу. А РДР мне вельмі падабаецца, як ты здымаеш. SnowRunner гэта сет, контракт это поручение. Ну, типа, как ETS, правильно? Той же Евротрак симулятор. У тебя есть некоторые там досягнения, задачи на докладных мапах. На яких... Ай, блядь, запизделся. Оп. Ты их робишь, очиняются новые контракты та поручення. Бо, чому питаю, у тебе позавчора хіба що вийшло ось гэта... Ти тягнув там Б2 самоліт. І я таки собі думаю, що ти там казав, що нейкі мост ти там починив, ці щось такое подобне було. Ось, ці будзе нам працаваць, і я такі сабе ў галаве ўявіў, типу, што ёсць мапа, на якой есть шэраг заданняў, задачаў, якія ідуць адзін за адным, і яны ўсе звязаны ў нейкую такую гісторыю. Сенсорная інфраструктура паўдзельнічаць у глобальных праектах. Skręć w prawo. Карацей, нешта падобнае, ось як на той же Lucky Farmer, так? То бок есть мапа,
Ёсць мапа, дзе трэба аднавіць усю інфраструктуру і так далей, ўсё, што ты там напісаў, і ёсць нейкія крокі ў межах гэтага агульнага дасягнення на гэтай мапе, так? А калі скончваеш, то ты атрымоўваеш там медальку. Добра, зараз больш ясна стала, дзякуй. Jesteś u celu. Даехалі нарэшце. Так, гэта ўжо 6 з 16. Адразу у залік. Так, поехали далей. Як у нас тут по стаміне? Толькі грошы рэспект. Сэнсе там нават няма ніякіх медалёў. А ў Стиме, вось як тут у Евротрак сімулятары. Ну, калі што у гэтай гульні таксама нічога няма унутры. Таму гэта толькі Steam прадстаўляе нейкія там дасягненні і так далей. Учылкі ёсць. Ясна. Гэта я так цікаўлюся, бо з'яўляюся сам такім, ведаеш, задротам. Заради ачывак гатовы пакласці некалькі гадзінаў жыцця. Такое вельмі простае. Ясна. А дарэчы, Expedition мне не пайшло. Чаму так, не ведаю, но яно такое. Не такое, я бы так выказаўся. Так, шукаем наступнае. Мы яшчэ не давезлі. Яно нікому не пайшло. Чакаю, але калі не памыляюся, у Steam там нават было нейка статыстыка такая, што гуляла больш за 10 000, што ли, гульцоў адначасова. То бок камусьці гэта ж павінна было быць цікава. Так, мы адвезлі у Лейпай. У нас застаўся Даугавпілс. Так, Даугавпілс. І Колвала. Точно. Так, ладно, так і ёсць. Мы ж у Колвалу не адвезлі нічога. И что, мы так и не отвезем? Курва мать, что ты робить будешь, а? Бля, ну гульня. А на что так робить? Добре, Даугавпілс. О, Рига Даугавпілс. Вельмі добре. Okej, ruszajmy. Рига. Poznań, ось яна. Перекидываемся. W porządku, Глядзі znajdziemy фішка ў тым, inną што trasę. Expedition разраблялі самастойна і без аўдыторыі. І гульню рабілі па-распіздзяйскі. Ну, ты бомбіш там нармалёва на іх. На гэты Expedition я колькі не глядзеў, там на кожнай мапе, на кожным заданні амаль што. У цябе ёсць што прад'явіць гэтым распрацоўшчыкам. Хацелі зрабіць цукерку, зрабілі як яшчэ адзін сервіс. Skręć w prawo. Ну і слухай, у цэлым яна выглядае нават не так прывабна, як SnowRunner, як па мне.
То бок гэтыя там пустэчы гарызоны ці нешта падобнае. Одно і тое ж. Толькі што геймплейна мне падабаецца там, Едь калі ты проста, лятаў а настępnie skręć w prawo. гнёзда арлоў. Глядзеў з геймплейна, яно так Skręć w prawo. разнообразіць гэтае ўсё. А ў цэлым яно, канешне, даволі Przygotuj się самотна. do skrętu w prawo. Пустая гульня. Skręć w prawo. Дзе ўваход? Вось ён. Kolejna trasa za nami. Oby więcej takich. Так а што наконт РДРу? Ты ўвогуле даўным-даўно яе прайшоў, мабыць, так? Бо гульне, калі я не памыляюся, ўжо гады 4 ўжо прайшло, так? Калі рэліз адбыўся. Wybrano cel podróży. Нешта Ян замаўчаў. Просто чытаеце, што? Так, 3 роки тому пройшов, зараз здимаю дзеля Ютубу. То бок у тебе на канале, я не шукаў калі што, таму прабач, у тебе на канале нема гэтай, ай мать, сторилайна. Jedź bezpiecznie. Бо калі я добра памятаю, я так, калі яна выйшла, выпадкова сярод англамоўных гульцоў, тыя, хто выкладалі, я бачу, што чым яна мне падабаецца гэтая гульня, тым, што там як у гэтых, памятаеш, ці ведаеш увогуле, але пакрыху, крацей, ці вось вы абодвае ведаеце такую гульню, як касмічныя рэйнджэры. Вельмі старая гульня, там 2001 год, ці які вы є, першая часціна. І там, калі ты нешта робіш, то гэта адбіваецца адразу на адносінах да цябе ўсяго свету, Skręć w lewo. а таксама караблёў і гэтак далей персанажаў, якія маюцца ў гульні. Вось, і у гэтай РДР таксама гэтае ёсць. І штосьці там быў такі выпадак, тыпу селяніну дапамагчы, не дапамагчы, Trzymaj się заўсёды lewej ёсць strony, a выратаваць іх następnie ад skręć w lewo. бандытаў нейкіх, а потым яны табе сустракаюць недзе там у адпаведным горадзе і аддзякуюць. Гульні не ведаю, але так, РДР такое ёсць. Ну, вось, і зноўку паўтару, у мяне я вельмі такі заліпаю на гэтыя гульні, дзе ёсць добрая гісторыя, а адпаведна, дзе ёсць менавіта такія пабудаванні сюжэту, можа быць так расказаць. Мне было вельмі цікава гэтую сюжэтную гісторыю РДР праглядзець, а тым больш на беларускай, калі ў цябе атрымаецца. Бо Expedition, калі што ты робіш на расейскай, калі не памыляюся, так? Jedź prosto. Все так. О, бачиш ти, господи, мені ще не перемог Альцгеймер. Ще нешта пам'ятаю. Моя бойка з гэтай хваробы ідзе нармалёва. Карацей, будзе жаданне, у цябе ёсць адзін глядач 100%. Калі ты будзеш здымаць сюжэт, дарэчы, ўсё роўна я гляджу па РДРу ўсё, што ты здымаеш, бо, ну, цікавая зараза Jedź гульня, prosto. якая мяне вельмі прыцягвае. РДР гэта лепшая гульня, якую зрабілі. О, магчыма, я не гуляў, зноўку паўтарусь, я не гуляў, магчыма, я таксама з тобой пагадзіўся, але на сённяшні момант ёсць цэлы спіс гульняў, якія мяне асабліва захапілі. Гэта вось серыя Mass Effect, усе 3 часціны, з першай да апошняй.
у які я гуляў з вялікім захапленнем. Калі мы размаўляем пра сюжэт. Потым я яшчэ памятаю, што вельмі даўно Fable такая была гульня. Яна таксама вельмі цікава. Dragon Age першая. Яна таксама была вельмі моцная па сюжэтке. Вядзьмар, канешне ж, асабліва калі ты прачытаў кнігу і ведаеш, дзе накасячылі распрацоўшчыкі. Вось. Калі вось VRV Gaming зніме сюжэтку RDR, то я... Блять, что там такое? Что, трубы повалились? Можно проехать. Вось, то паглядзім, як гэта будзе. Але калі не памыляюся, сюжэтка у RDR гэта каля... Калі праходзяць усе галіны, усе дадатковыя квесты, недзе я бачыў гэта, то больш за 200 гадзінаў. Можа хтосьці з вас ведае, Ян ці VRV. Табе пашанцавала ў сэнсе? Першая... 225 гадзінаў, ёб твою мать, ну ось. Праходжанне фул, гэта 225 гадзінаў. Ну, бляха, уяві сабе, гэта ж колькі часу трэба. Я не дажыву. Так шчыра, каб дайсці до конца, я не дажыву. 205 гадзінаў геймплею. Гэта вось калі ў мяне складваецца зараз больш-менш, у мяне даволі шмат вольнага часу, вось я займаюся гэтым стрімінгам. 4 гадзіны ў дзень, то бок гэта атрымаецца 50 плюс 6, 56 дзён. Толькі на праходжанне. Халера, я здохну. По твоему запыту наступны выпуск... Ай, дзякуй табе. Гэта называецца не пашанцавала, гэта называецца наныл. Ведаеш, як у танках, там ныеш, і тебе даюць нармалёвы бой. Так і тут. Ты зайшоў, адразу наныл. Я прайшоў усе квесты. Квесты. У сэнсе, ты нават збочныя гэтыя адгалінаванні ўсе прайшоў? Халера. Ты хіба што беспрацоўны. Ну, інакш як ты гэта зрабіў? Ці год гуляў гэтую гульню? У тебе есть першая инсурдженсия. Что это такое, пробач? Инсурдженсия, это что? Калі гуляў у РДР, так быў беспрацоўны. Атрымліваў другую магістратуру. Як я цябе лёгка раскусіў. Ясна. А я калі... Na rondzie zjedź Нарэчы, zjazdem. я не памятаю, Яна ці казаў, ці не. З'едź з Я ronda. таксама скончыў магістратуру у Гродно. У 2008 годзе. Халера, блядь, сколькі часу пайшло ўжо.
Але ў той момант я гуляў у фіфу. FIFA 2009 гэта была, калі не памыляюся. Бля, я за ёй завісаў вельмі шмат часу. Там яшчэ саундтрэк. Ой, слухайце, у мяне дасюль яшчэ з FIFA 9 і 10 саундтрэк маецца на кампутары. Insurgency камандавы шутер. Один я не пачаў, не скончу. З'едź з ronda. Шкада тебе, Янка. Зато і ты вон лётаеш на роварах по 200 кілометрах у дзень. Тут яшчэ, ведаеш, не зусім зразумела, што лепш. Ці ездзіць на роварах, ці скончылась магістратура, бо ў мяне магістратура яна была толькі для таго, каб пазбавіцца гэтага абавязковага распрадзялення. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Бо я меў намер... Спачатку я меў намер, каб атрымаць кандыдацкую зрабіць праз магістратуру, потым аспірантуры і так далей, але потым Zjedź z ronda. занадта моцна расчараваўся ў сістэме. Na rondzie zjedź pierwszym Ты як zjazdem. надумаешся ў SnowRunner, дай ведаць. А што там, кааператыўнікі ёсць? Zjedź z ronda. А на каго вучыўся? Я скончыў гэты ГРГУ, Гродзенскі аграрны універсітэт. Jedź prosto. Потым пайшоў... О! Ну! А калі што, Ян збіраўся таксама нечым там заняцца, я яму закідаў пра склад. Каб ён мяне паднатаскаў трошкі ў склад. Бо я ўжо даволі доўга не гуляў у ФПСы. Добра. Добра, калі так, то SnowRunner, калі што, мяне таксама цікава. Я падумаю. Падумаю, як мага хутчэй. І калі з'явіцца, то я абавязкова табе дам знаць. Каб пагуляць трошкі разам. Вось. А вучыўся на гэтага, господі, заатэхніка. Але мяне там мала што цікавіла з гэтай прафесіі, таму што на першых курсах я падаўся ў хімію. Спачатку неарганічную, потым арганічная. А ўсё скончылася тым, што я заліп на кафедры гэта іх была агульных філасофія, карацей, псіхалогія, філасофія. Вось я на той кафедры вельмі моцна прысеў, так, і шчыра скажу, што мяне там усе ведалі, і было вельмі прыемна ўзаемадзейнічаць з доктарам эканамічных навук, які там меўся, а таксама з кандыдатамі псіхалагічных навук. Бадай, у Гродно гэта былі адзіныя на той момант, нават Гродзенскі універсітэт. Універсітэт не меў такога кшталту супрацоўнікаў. Склад прарахавання з мінамётам. Тут табе Ян паясніць, то нешта вытлумачыць, я не ведаю. Бо я ад ФПСаў адваліўся, калі выйшла КС-ка Go, ці як яна там называлася, я не памятаю. Вось. Гуляў 1.6, так даволі шмат. І Battlefield, нейкі там другі, трэці, я ўжо не памятаю. Усё, пасля гэта я ФПС не гуляў. Двумя мэтамі атрымаць новыя веды і не пайсці ў армію. Ведаў, там не далі, а праз год я знайшоў, каб... У меня тая самая херня, чуеш, Ян? Я таксама, у армію не хацеў ісці. Пайшоў пасля адпрацоўкі аднаго году. Я пайшоў у магістратуру, думаў потом ісці ў аспірантуру, але потым за год зусім расчараваўся ў сістэме адукацыі беларускай, асабліва ў аграрнай. Там полное глайно было, больш ніяк не апісаць гэта, просто знайшоў іншы выхад. А я ў чаце на... Што я на... Не зразумеў, ВРВ не зразумеў, калі можаш, то патлумач. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo.
А теперь так. Хіба что YouTube не лагал, это хіба что интернет-влучение. Потому что у меня так само картинка довольно стабильная. Skręć w prawo. В РВ, коли что, Ян тоже пише. Так само пише разом з тобою. Ну, я так само, вижу вас обоих. Это вельми дивно. Jesteśmy na miejscu, cali i zdrowi. Адзінае толькі ў мяне добра 7 з 16 у мяне дакладна бачна што толькі адзін глядач на дадзены момант, пры гэтым ёсць мой аккаунт асабісты, ёсць Ян і ёсць вось ВРВ, то бок 3 гледача, а мне піша што 1, ўжо 2. Зрабіў рэканнект. Ну і як атрымалася? Калі я не памыляюся, па тваіх відэа, я так разумею, ты ў Беларусі знаходзішся. Правда? Так, зноўку шукаем Коўвала. Ёсць, рэзак на Коўвала, добра. Do roboty. Не, я выехаў з палітычнага... Ну, як і ўсе. Слухай, на гэтым канале толькі такія ашываюцца. Все таксама паехалі. Пасля 20-го году, калі... Ale tam Tak, dobra, mieliśmy, rozumiem. nieważne, znajdę nową trasę. Skręć w prawo. Z 15 Przygotuj się do skrętu skrętu w lewo. Edukація. Маєш на увазі магістратуру, так? 15. Skręć w lewo. А слухайте, Przygotuj się калі do я не skrętu w памыляюся, lewo. пасля таго, як скончыў я універсітэт, там змянялі ж Skręć w lewo. сістэму адукацыі. То бок, калі ў мяне гэта было, напрыклад, 5 гадоў адукацыі, потым яшчэ год магістратуры, і затым патрэбна было 2 гады аспірантуры, то у вас хіба што Przygotuj было się do skrętu w prawo. 3 ці 4 гады адукацыі, а потым ужо магістратура, так ці не? Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Консолидовали на 4 бакалавра, 1,5 мага. Бляха, я зараз упішуся куди-небудь. А 5 гадоў магістратура. А, ты ў Літве зараз, ясна. А мы ў Польшчы сидзім, калі што. Я недалёка ад цябе ў Беластоку, а Янка сядзіць у Гданьску. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem.
Zjedź z ronda. Ну як сядзіць, слухай, он там не сядзіць, он там лётае. Он экстремал яшчэ тот. Такого мне панарассказываў уже за гэтыя некалькі стрымаў, што ў мне воласы нават на срацы дыбам стаюць. Сядзець неудобна, незручна. Кошты на гульні для не нейкія касмічныя. Спачуваю, калі так. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Ёсць такое. Ведаеце, што мяне дасюль здзіўляе, гэта тое, што мноства гульняў у Беларусі дасюль даступныя. І па такіх даволі дэмакратычных коштах. Мне чамусьці Na падавалася, rondzie што zjedź drugim zjazdem. Steam павінна неяк падтрымліваць гэтыя санкцыі, а ўсё ж такі не, па факце так не атрымліваецца. Але так, адпавядае на пытанні Яна, я б нават не толькі пытанне, а сцвярджэнне Яна, я б не казаў, што нават у Польшчы яны танныя гэтыя кошты. Калі паслухаеш Рудзі, ты ж напэўна падпісаны таксама на яго на канал, то ён там агучвае ў гэтых падкасці навінаў кошты па ўсім свеце, і Польшча яна адна з самых Na rondzie дарагіх zjedź pierwszym zjazdem. заўсёды. Zjedź z ronda. Jedź prosto. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Dotarłeś na miejsce. Такой Do санкцыйны usłyszenia рэжым następnym розных razem. з тым спакойна абыходзіць праз кістаевскую сістэму рахункаў. Ну, фізічна так. Фізічна выглядае менавіта так. W drogę. А я і не купляю праз Польшчу, танней усіх праз Расію, але я нічога агульнага мець не хочу там праз Украіну. Чакай. Давай так, па парадку. У мяне быў аккаунт Steam, я яго перанёс у Польшчу. Для гэтага мне трэба было прывязаць польскі нумар тэлефону і польскую картку. А як гэта зрабіць праз Украіну, калі так разважаць? Wybrano cel podróży. Кажа, што праз Е7. Skręć w lewo. Ну, я не такі заможны, як вы, у мяне тэлефон яшчэ не падтрымлівае Е7-ку. Skręć У w меня lewo. не iPhone, у меня даволі стары Redmi нейкі там. 5-й, 7-й, халера його ведае. Я так не зраблю.
петь украінську. Ці сябра, ці своя сімка не патрэбная. А што наконт карткі? Ну, то бок дэбітавай ці крэдытавай. Jedź Неважна. prosto. З якой ти плоціш за гульню. Гроші він закира. А, ну ясно. Все, в таким випадку все Na ясно. rondzie То бок это ён zjedź купляє, drugim zjazdem. по сутності, а ти користаєшся. Zjedź z ronda. Ось зробити по номеру 2. І давати локацію по методу оплати. Ось так, да. Так, так. Згодний, тоді згодний. У мене, до речі, був колега, який у Києві застряв, коли почалися дзеянні гэтыя бойові. Але, бля, тяжко було з гэтага. Мы аккурат на одном проекте працавалі, ён быў у мяне у камандзе. У 3 разы танней дабыць таго не можа. Можа на 30%, то яшчэ паверу, а ў 3 разы дануў. Przeliczam trasę. Прасцей адразу. W Так, porządku. Znajdziemy inną trasę. адразу закінуць грошы на рахунак Steam. Ну, можа быць, рэгіяльнае коштаўтварэнне. Ну, халера, я такого у сваім жыцці не бачыў, каб у 3 разы прайс адрозніваўся. Я ж не думаю, што, напрыклад, калі мы кажам пра Ghost of Tsushima, ён каштаваў тут колькі? 230 Trzymaj się злотых. lewej strony, a następnie skręć w lewo. То ён будзе каштаваць праз Украіну у такім разе 70 з капейкамі. Skręć w lewo. Szukanie nowej trasy. Што да коштаўтварэнняў, я памятаю, што з якой нагоды базуюцца вось гэтыя прадстаўнікі распрацоўшчыкаў, так? Ці як яны чакае, рэлізеры. Халера іх ведае. Карацей, у іх ёсць дакладна палітыка нацыянальная, але кошты не адрозніваліся ніколі разова. Гост 39 евро. Так, гэта украінскі кошт, так? То бок перавесці гэта на злоты на 5, груба, то это 200. Амаль што 200, то бок зніжка атрымліваецца каля 15%. Вісім 9,35. Во, 30%. Не, у меня нема ПГ ці Дискорда, не утвараў такого нічога. Сам Дискорд усталяваны, калі што. Але я ім не карыстаюся. Так, выпускай. Ба, што гульня падвісла. О, нарэшце. ТГ, Дискорд. Я, калі што, з Янам гэта абмяркоўваў, так? Гэтыя соцсеткі, гэтак далей. Я ўжо вытлумачваў яму, што я вельмі моцна расчараваны ў гэтых соцсетках. І таксама расчараваны у плане распаўсюду
Гэта просто не маё, і я калі яны нават з'явіліся, той самы Przygotuj się do Facebook, skrętu w lewo. ці мейл і так далей, я трошкі імі карыстаўся, Skręć w lewo, але żeby tam trasę. для мяне было гэта кепска тым, што, як я ўжо казаў, я Skręć быў w lewo. у магістратуры, і ўсе, хто са мною спрабаваў звязацца, гэта былі людзі, якім было патрэбна ад мяне тое, каб я дапамог ім уладкаваць нейкіх там сваякоў у універсітэтах і так далей, каб яны там вучыліся. Таму была такая псіхалагічная траўма, можна казаць. А потым я зразумеў, што яно мне нахуй не патрэбна, вот і ўсё. Я ніколі не вёў ніякіх соцсетак. Гульня здзіўляе, што гэта такое зараз было. Машыны просто прападалі з дарогі. Jedź prosto. Для Украины 23. На знижках можно было... Что? 5.30? За 25%. Фига себе. Знижки. Карацей, гэтая тэма. Гэта тэма праз Украіну рабіць, гэта факт. Слухай, калі не памыляюся, гэта я так, пакуль я без усялякай там мэты нагоды і так далей, Ян. Калі не памыляюся, у Steam можна набываць гульню і падараваць яе каму-небудзь. Так? Калі я памятаю, то бок ты купляеш, ты ціснеш там, купляю дзеля сябе ці для кагосьці іншага. Там такая ёсць опцыя. Baldur's Gate, 60 для Польши, 20 для Украины. Карацей, а про Baldur's Gate, яна не так давно была на знижках. Яна каштавала там копейки, а я амаль што сябе утрымаў ад таго, каб не купіць просто так. Яна каштавала 20 злотых Jedź усяго. prosto. Ці 27, вось нешта такі кошт быў яе. Але паколькі я ў Скрэць такія лева. гульні ізаметрычныя не асабліва-то і гуляю зараз. Раней гуляў, зараз не. То я просто сябе ўтрымаў і не страціў гэтыя 20 злотых абы куды. Только где-то здараваў Йона. Даруеш у той... А, вось так это працуе, ясна. Там, дзе танней, там не падорыш. Дзе даражэй, ясна. А я... Так, про трэцю. Так, я про яе кажу. Про трэцю. Там гэтая знижка была, калі што, толькі 3 дні, пятніцу, суботу і нядзелю. Просто чаму я туды палез шукаць гэтую гульню, таму што Рудзі акурат у гэты момант выпусціў відэа. Калі ты ведаеш пра гэта відэа, то дакладна успомніш, калі гэта было. Пра тое, што з'явілася беларускае гэта тлумачэнне, так, лакалізацыя, зробленая з нейрасеткай. Вось у той самы момант яны аб гэтым з Віталём на суботу абмяркоўвалі, і я глядзеў гэтую суботу, і яна каштавала там 27 злотых, 29, можа быць, так. Пераклад, так. Лакалізацыя была гэтая беларуская. Ну і што гэта такое? Паехалі. Так, больше на 15%. Гэта факт. Там была просто нейкая сумасшедшая гэтая акцыя. Был пул гульняў і старых і новых, дзе знижкі былі 75-90%.
І одна з гэтых гульняў быў Baldur's Gate. Jedź prosto. Дакладна трэці. Baldur's Gate 3. Jedź prosto. Чакай, я паспрабую неяк гэтага сэрціка пазбавіцца. Бо яно заенчыла ўжо. А яго ніяк, слухай, не схаваць. Бляха-муха. Два, пятая альбо шостая. Я ў пятую гуляў. У шостую не гуляў, калі што. Бо даволі доўга ўжо нават на пятай было гуляць. Я рубіўся з сябрамі ў чацвёртую. Вельмі шмат. Рубіўся таму, што ў гэтай цве менавіта было лепш за ўсё ваяваць. На мой погляд. Jedź prosto. А калі так гуляць праз дыпламаты, веру, гэтак далей, такое не вельмі ж чапляе. А ты там пытаўся, калі што, пра Discord. Звязацца, а што мне нік табе скінуць патрэбна, ці там недзе можа быць ID, які трэба знайсці. Бляха, мы ўжо стаміліся амаль што. Трэба пашукаць адпачынак. Тут ёсць і... Как позбавиться трэба ў наладах стрима YouTube, прибрать Live Reactions метку. Только один момент, я праз ABS-ку стрымлю, там таких наладаў нема. Это недзе трэба на канале пашукаць. Позяхаем, короче. Так, АБС досылаю на YouTube. Там есть так само налады стримам. Так, почекай, зараз я зупинюся на зоні відпочинку. І одразу пошукаю гэту наладу, магчыма знайду. Trzymaj się prawej strony. Szukanie nowej trasy. Зараз, почекай, я полезу у YouTube, гляжу, як убраць гэта Live Reactions, бо сапраўды гэтае сэрцайка, ну,
перашкаджае глядзець паведамленні вашы. Часам скрываецца нават слова з 5 літар. Лёгка за ім. Przygotuj się do skrętu w lewo. Так, зупыняемся, на паузу ставімся, ідзем у... сюды. Так, новое окно, сюды. Где наши лайвы? Live reaction скажешь, так? Allow automatic concepts. Embedding гэта не тое. Show how many viewers. Карацей, Ільян, тут ёсць толькі па каментах і рэйтынгах. Customization можа нешта. Это сейвинг тут. Чакай зараз. Не, вісіцца сэрцайка гэтая. Так, магчыма, знайшоў. Сабака знайшоў. Дзякуй, Ян, дзякуй. Так, зараз разберомся з Паўлікам. ВРВ Геймінг. Так, дзе гэты дыскорд? Вось ён. Гэта я шукаў Live Reactions. Ян пісаў, што трэба яго браць, каб мне не перашкаджала сэрцайка ў чаце. Бо я казаў, што яно перакрывае нават словаў з 5 літараў. Так. Копі. Так. Трымай мой нік. Таму што штосьці я тебе знайсці не магу. Так.
Лезем у налады тады. Паспрабуй яшчэ раз. Thin ice, walking on my own. 4 гледачы, а хто чацвёрты? Praying nights, should Можа, Аня зноўку завітала? you said that it would change, but you're going home and I'm losing hope. Ba-da-da-da-da. But you would never know that I'm still afraid. The things you say are adding numbers to my days. What if you told yourself things Так, карацей, Верва, я сябе ў дакументы захаваю твой нік. Трошкі, можа, пазней знойдземся. Добра, у цябе таксама ёсць мой. Будзем, карацей, спрабаваць скантактавацца. Так, а ў той самы час нам трэба ехаць далей, бо інакш мы не выканаем. feel the ticking in my ears? Паспім трошкі і паедзем. Is it near the end? Fade out till I disappear. Так, зноў штосьці не тое. Look the other way, you meet you face to face. Words they float away when I'm losing the race. 'Cause I can't play this game. 'Cause I'm still Усё, все на месцы. things you say. Hiding numbers Праз Steam, Радзюк 10. doubt yourself. Ты ведаеш, як пішацца ўжо Радзюк? Без прабелаў, без слэшаў, без нічога. Skręć w lewo. Калі што, кідай туды. Так, сэрца як і прыбралася. Гэта мне таксама падабаецца. Дзякуй за параду. Jedź prosto. А, што я раблю ў Расіі, гэта я праязджаю праз яе. То бок мы тут, бачыш, зараз праязджаем праз Расію у Ковала. Нам трэба на ферму Ковала адвезці груз. Таму тут і пралягае наша дарога. А так, сапраўды, ўжо ніякіх дасягненняў, задачаў, звязаных з Расіяй, больш няма. Я спадзяюся, больш не з'явіцца. Trzymaj się lewej strony. Ej, халерна іх. Гарыць як.
Простим тебе нагуглить. Не атрымліваецца. Карацей, жалеза не хоча, каб мы кантактавалі. Не заходзь. Jedź prosto. Раз якую спасылку не заходзь. Trzymaj się prawej strony. У чат з тим інвайт кинув. Jedź prosto. Я не бачу, калі што ніякай спасылкі. А, ці стімаўскі чат. Нема. А, ну так, у меня ж блокаванне ёсць. У наладах памятаю, што ставіў. А гэта нік у Стиме Trzymaj твой? się prawej Ці што strony, гэта? a następnie trzymaj się lewej strony. Нік у Стиме. Давай паспрабуем, калі што у мяне тут выводзіцца Steam. Павінен з'явіцца. Так, з'явіўся. Так, комьюнити. Products for friends. Інвайт каже посланы. О, холера у тебя тут. Экстремист. Спадзяюся, яна пнеўматычная. Долетела? Trzymaj się lewej strony. Добра, добра. Дарэчы, калі будзе гульня нейкая танней у Польшчы. А, не, ты ж казаў пра іншае. Калі даражэйшае, то можна падараваць таму, дзе таннейшае, ясна. Так, тым часам 370 километров нам до мэтавай кропкі. Колькі у нас яшчэ часу будзе? Магчыма, будзе яшчэ на одно заданне.
У нас у будь-якому випадку єврорегіон. Ну так, Trzymaj так. się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. І кошти повинні бути плюс-мінус такі самі. Zjedź w prawo. Адзінае толькі адрозненне, Літва гэта зона еўра, а Польшча не. Тут можа быць розніца. Тик-ток не гляджу. Нават не усталявана на тэлефоне. Просто мяне, я ўжо неяк з Янам абмяркоўваў гэта, мне малы заўсёды не заўсёды, давай не так. Пасля 20-го года вельмі шмат прыносіць з гэтых тик-токаў нейкія міфы, якія прыходзіцца яму абмяркоўваць, растлумачваць усё. І то бок у мяне такое перадузятае да гэтай соцсеткі адношанне. Мне значна лепш праглядаць гэтыя YouTube-шорты. О, гэта я люблю. Вось гэта я магу. А TikTok не. Сама соцсетка бесіць. Ти ведаєш ЧСВ і ягоне виказування. Чекай. Реіндустріалізація на низькій технологічній базі. ЧСВ, ЧБД ведаю. ЧСВ не чув. Просто з'явилася люстрова. Гэта, патлумач, што гэта маецца на ўвазе. ЧСВ чалы, так. Разумею, аб чым ты. Дарэчы, чалы гэта таксама не вельмі. Люблю. Мне не вельмі заходзіць ягоная аналітыка. Абгрунтоўванні розныя, якія ён там, доказы і вынікі не мае, не факт. У гэтым выпадку чалы ці Шрайман, не больш Шрайман да душы. Спрабуюць будаваць індустрыю, але на старых тэхналогіях. Карацей, я гэта не чуў ад яго. Так, бо не гляджу, не сачу за ім. Вось, але ў іх выбару няма. І тут на мой погляд, рэч не ідзе аб тым, што у тэхналогіі, а з-за таго, што яны менавіта так кіруюць грамадствам, яны папросту не даюць гэтаму грамадству іншых выйсцяў. Ну, як гэта выглядае, уяві сабе, вакол іх ёсць скапленне нейкіх алігархаў, так, то бок давераных ліцаў, твараў, як заўгодна. Але гэта не мяняе сутнасці, што іх людзі, якія акружаюць вось гэта ваколіца вакол іх, яна стабільная. І адзіная мэта гэтай групоўкі гэта падлізаць, інакш не скажаш. Таму і ідэі ў іх такія стабільныя.
З'явилось відео, як тітка у народному строї видає караоке на якимсь празднуванні. А чому ні, божухну? Яны ж себе ўжо 70 і 80 гадоў начосы на галаве строяць. Я Качанова. Одно і тое ж. На таким здорово накручивает текст песен на барабан колодежа. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. І просто галіхкай вядуць на празднаванне. Гэта тое самае, як і заўсёды было пры Лукашэнкі, што куды б ён не паехаў, там заўсёды будзе чалавек з драўлянай гэтай Trzymaj się lewej strony. указкай, які будзе вадзіць па нейкіх там табліцах, мапах і гэтак далей. Вось паглядзі любы выпуск навінаў, там заўсёды будзе такі бедалага з запушчанымі вачыма. Карацей, цярпіла. Так і тут. Караоке. Галінкай па тэксту вадзіць. Добра, што ўсатаму баяна не даюць, ведаеш? Было б яшчэ горш. Бо гэты ў футбол гулец і на баяне грэц. Всё можа. Trzymaj się lewej strony. Ён на баяне Trzymaj się іграў. lewej strony. Ведаеш, ён апошні раз гуляў, гэта граў на баяне ў 94-м годзе хіба што. Ну, дакладней відэа пра гэта ёсць. Все в соцсетках. Лунае патроху. Але ж глядзіш на таго хлопца яшчэ маладога, які ён грае на баяне, і разумееш, што ў гэтай галаве нічога не змянілася за 30 гадоў. Jedź prosto. Такая самая садавіна гародніна замест мазгоў. Ну, лепш нічога больш не рабіў. Ну, далі яму. Далі, што ты тут? Уже нічога не зробіш, гэта ўжо факт. Лепш, не лепш. Мы некалі з Янам тут абмяркоўвалі, што было, як было. Я успамінаў раннія нулявыя, калі хацеў быць не чальцом, а гэтым часткай маладога фронту і гэтак далей. Вось, і ўсё да таго, што на сённяшні момант яшчэ ў там у годзе 14-15, калі успамінаў тое, што было ў 90-е, потым у нулявыя і гэтак далей, уже тады да выніку прыйшоў, што ён не сам стаў прэзідэнтам Беларусі, яму вельмі моцна дапамаглі з боку Расіі, тыя самыя паліттэхналогаў прывезлі, вось усё гэта абсталявалі такім чынам, каб ягоная кампанія прыйшла паспяхова. І так і здарылася, яго проста паставілі, і гэтую пасаду ён тупа адпрацоўвае на карысць Расіі. Тут сумневаў уже няма ніякіх, тому што ўсё, што павінна было адбыцца, адбылося. Баяністам не, павер. Там трэшак, там не баяніст.
Баян просто такий самий, як футболіст. Віриш? Я теж. Так, ми вже на мяжы з Фінляндією. За 30 я б навчився. І тут так само на рентген сують нас. Чим той, хто зараз. Ну, факт, Ян, так, згоден. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć Але w я lewo. прапаную не звертаць уже на гэта увагі. Трэба неяк сканцэнтравацца на Скрыть сённяшнім стане і, як кажуць, паглядзець, дзе ты стаіш і прыгаць адсюль, а не марыць аб нечым іншым. Бо інакш не атрымаецца перамагчы. Сёння ў яго ёсць значна больш, чым Баян. У яго ёсць армія свая. Паглядзіце, вон уся эканоміка Беларусі на яго працуе. Калі вы глядзелі расследаванні Белсату і іншых людзей, дакладна уся эканоміка. Я яшчэ до 20-го году сабе там у галаве нешта прыкідаваць. Ёсць, напрыклад, у гэтага хлопца і ягонай сям'і 60 мільярдаў, бо на той момант бюджэт Беларусі складаў 60 мільярдаў даляраў. І я яшчэ думаў, ну магчыма, што не, але пасля 20-го году, калі людзі пачалі зліваць дадзеныя, ну, аказваецца, што даволі даўно ён ужо мог сабе накапіць гэта 60 мільярдаў без усялякіх праблемаў. Таму зараз у яго трошкі больш, чым Баян. Зноў стаім на краю пустэча. Засталося зрабіць крок наперад. Ну, не ведаю, насамрэч, ці крок, ці пустэча, ці не, для мяне. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Хіба што калі б мы засталіся ў Беларусі, гэта была пустэча. Бо такіх, як Ян, можа, як ты, нас бы лёгка вылечылі, так? Вылечылі бы і пасадзілі б на годы. Без усялякіх доказаў. А у нас яшчэ ёсць мажлівасць зрабіць многа чаго. Он калісьці Ян далучыўся да каналу, я казаў, што увесь сэнс стварэння гэтага каналу было тое, што я калісьці сёрфіў па інтэрнэце, па ютубе, шукаў контент па тых жа танках і так далей, не на расійскай мове, бо не хацеў. Не хацелася мне і ўсё. Вось, слухаць гэта ўсё на расійскай, ды пра расійскія серверы. Не знайшоў. Ну і халера з вамі, сам ствару свой канал, сам буду гуляць. Мажліва, хтосьці будзе шукаць, завітае ды пазнаёмімся з чалавекам, які будзе дакладней лепшы за ўсіх астатніх, хто там сядзіць у Беларусі і карыстаецца расійскім контентам. Не толькі я, не толькі мову. Я тут калі што у Падляшшы седзячы, я бачу, што на Падляшшы палякі вельмі добра адносяцца да беларусаў. Яны добра разумеюць, што калісьці Падляшша ўвогуле было Беларуссю. Тут жа ж нават два мястэчкі, не дзве вёскі, а нават мястэчкі, якія цалкам беларускамоўныя. То бок там і школы былі і гэтак далей, але ў мінулым годзе навучанне на беларускай мове абавязковым. Яно было скасаванае, то бок беларуская мова засталася апцыянальнай, вось як расійская ці нямецкая. У школах, што даюць на выбар, а ў гэтых школах яно было да апошняга году абавязковым. То бок беларускія здесь гісторыя і культура нас захоўвалася, даволі шануюць, да і беларусаў зараз шануюць. Таму не толькі беларускую мову можам выратаваць, сабе таксама і сваю спадчыну. А гэтыя чалавекі, якія зараз займаюць кіруючыя пасады, яны рана ці позна здохнуць. Галоўнае, як кажа Кац, нам трэба быць гатовым, ведаеце? Трэба быць гатовым да зменаў. І не баяцца гэтай змены потым рабіць.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Jedź prosto. Оу, пока трындели, уже 20 километров до метовой кропки засталось. Trzymaj się prawej strony, a następnie jedź dalej prosto. А вот и стяжок. Jedź prosto. Уже мирготить на фоне. Кит еще мандат у плеча оторвал. Доехал, бляха. Так, где тут? Skręć А w вот lewo. поворот. I Kolejna trasa za nami. Oby więcej takich. добре. Нарешті, 8:16. Слухайте, у нас темп такий, що, подається, за пару струмов ми це все виконаємо. 8. Так, протягиваем. Так, у нас засталося Даугавпілс. Яшчэ не знайшлі мы туды замову нейкую. Даугавпілс. Гэта у нас Латвія, калі не памыляюся. Латвія. Трэба знайсці наш значок. Іконку. Халера вас бяры, бляха. Гэта Даугавпілс. То яшчэ роўно. Так. Ёсць яшчэ заходняя Ліепая. Ліепая. О! Гэта дзе? Это ўсходняя, там мы былі. А гэта... Што? Туды ж? Два заказы ў одну і тую ж кропку. Ну такое сабе. На Еўратраку ў Стіме. Ты таксама гуляў Еўратрак? Нішто сабе. Зараз паглядзім. Ты маеш на ўвазе потым глянуць і на стрыме? На стрыме глянуць гэта. Ліепая. Так. Ліепая у нас адвальваецца, таму што два заказа ў тую самую кропку, дзе я ўжо быў. Халера. Недобра. Так, цікавей. Давай. Ком'юніті. Так, чакай, як тебе зараз знайсці сярод сяброў, я так разумею. SnowRunner 37 з 37. А тут чаму 43 з 51? А, не дапрацаваў. 81 з 87, ёб твою мать. Скулі тебе столькі вольнага часу, адкажы мне. Дзе гэтае дасягненне, чакай. 81 з 37, ёб твою мать. Скулі тебе столькі вольнага часу, адкажы мне. Дзе гэтае дасягненне, чакай. 81 з 37, ёб твою мать. Скулі тебе столькі вольнага часу, адкажы мне. Дзе гэтае дасягненне, чакай. 81 з 37, ёб твою мать. Скулі тебе столькі вольнага часу, адкажы мне.
Так, щось мені подається. Ну ладно, музыка нечто обрубилась. Так. Чекай, як тут поглядеть? Global Achievements. Что у тебя засталося увогуле невиконане? 6. А, Pathfinder ти не виконав. Ось я зараз акурат таки працюю над этим. Потім Grand Adventure, Балкани. У тебе немає Балканів, я так розумію. І Pathfinder ти так само не доробив. Жесть, конечно. Не, калі што, Pathfinder гэта ўвогуле просто такое катаванне, мне падаецца. Так, калі не Лієпая, то які горад? Які горад гэта можа быць? Мы маем таксама Ригу. Давайте паспрабуем нешта ў Ригу адвесці. Так. А вось яно і ёсць. Тарту Рыга. О, выдатна. Тое, што трэба. Недалёка, Безпечне. хутенька. Таму ляцім у Тарту. Заначуй, каб аднавіліся. Але потым. Зараз у мяне ўжо час скончваецца. Мне тут 40 хвілін недзе ёсць. Таму мы зараз Тарту адвязем. W porządku. Вось. Znajdziemy І inną trasę. на гэтым скончым на сёння. А уже з гэтым Лієпай і Даўгавпілсам ужо на наступным струме паспрабуем знайсці нешта. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Ой, бля, 103 кілометра. Skręć w lewo. Jedź prosto, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. А ты у Евротрак симулятор гуляў толькі таму, што падабалася ці нейкія адносіны там мееш? Бо я калі не глядзеў за блогерамі, яны заўсёды ці то там дальнабойшчыкамі былі, ці вось у мяне ёсць сябра яшчэ з універсітэту, ён таксама гуляў спачатку у Евротрак симулятор, першы яшчэ, а потым увогуле стаў дальнабойшчыкам. І ўжо колькі гадоў, 15 катаецца па Еўропе. Так што гульня такая заразлівая. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Таму што падабалася. Ну, тое самае, як у мяне. Я штосьці не памятаю, як было там, памятаю, што толькі адбамбіўся ад гэтых танкаў, бо пердак уже Jedź забалеў. prosto. А потым сидзеў нешта, хацелася пагуляць, палез у Steam. Na Mnie- rondzie zjedź drugim zjazdem. Гэта папалася проста рэкамендацыя. Тыпу, на, паглядзі, а там дэмка ёсць 5гадзінная. Zjedź z ronda. То я акурат пасля дэмкі купіў. Трэба было ў Вільню ездзіць на аўтобусе. Я так час маю.
А, у тебе яшчэ, я так разумею, Steam Deck ёсць. Ты на Steam Deck гуляў яе, так? Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Nie, na notebooku. Zjedź z ronda. Jedź prosto. А то вось і былі розеткі, і я пішаў ноутбук. Зразумеў, зразумеў. Усё так бюджэтненько, карацей кажучы. Jedź prosto. Skręć w lewo. Так, але, на жаль, до речі, стаміни мало. Придется недзе запыніцца, адпачыць, пакуль даеду до этой рыгі. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Ты можаш яшчэ гадзіну ехаць, пакуль не пачнеш засыпаць. А калі не памыляю, ты маеш на ўвазе да першага штрафу. Я тут разведаў, больш за 2 гадзіны можаш ехаць, пакуль ты пачнеш засыпаць. У мяне калісьці была дастаўка там хуткасная, то бок спаць не трэба было, і 14 гадзін у мяне было на ўсё пра ўсё. То вось там атрымалася, што ў мяне загарэўся чырвоны, і яшчэ 2 гадзіны ехаў, пакуль не пачаў засынаць, то бок губляць прытомнасць. Але колькі там 2 мандаты на сотку, хацей, калі ўперцца, то, канешне, можна, але ўсё роўна тут мы заказ выканаць паспеем, бо ён не хуткасны. А ў рэальным часе гэта не, просто гадзіну рэальнага часу. To była miła przejażdżka. То бок ты тыпу будзеш ехаць, вырубацца, але ўсё роўна ехаць яшчэ гадзіну, што сабе. Do dzieła. Вось гэта нумар. Унутрыгульнявога часу. Ну, я ж кажу, і калі пра ўнутрыгульнявы час, то 2 гадзіны. 2 гадзіны я праехаў без усялякіх праблемаў. Атрымаўшы толькі 2 мандаты там па 100 еўра, калі не памыляюся. Okej, ruszajmy. 2, так. То бок ты першую гадзіну едзеш, ён пачынае засынаць, там пазяхае і гэтак далей, там вочы заплюшчвае на кароткі час, потым ты атрымліваеш мандат на 100 еўра, праходзіць там паўгадзіны, потым ты атрымліваеш другі мандат, і яшчэ праз паўгадзіны ён ужо ў цябе адключаецца. Ну, плюс-мінус недзе ў гэтых тэрмінах. Бо я памятаю, што дакладна 14 гадзін было, і он мне пачырванеў, калі было 12 гадзін. То бок і праехаўшы, то бок заставалася да
мэтавай кропкі 2 гадзіны, там плюс 15 хвілінаў, што ли, было. Я давёз, то бок я не заснуў ні разу па дарозе. Ён просто там больше заплюшчаў, пазяхаў і так далей, і я паспеў. Дык а тут жа ж, калі ты прапусціў, тут жа ж было 2 тыдні таму абнаўленне 1.50. Яны змянілі тэкстуры, цені, асвятленне, мапы абнавілі ў 5 нямецкіх гарадах, то бок яны паляпшылі іх. Потым яны цалкам перарабілі Швайцарыю, там горы зусім іншыя, я там яшчэ не быў, калі што. Тут у гэтым абнаўленні 1.50 яны многа чаго зрабілі. Каб скараціць сабе час, можаш просто паглядзець. Я глядзеў на англамоўных рэсурсах агляды гэтых абноваў. Там было пара відэа на паўгадзіны, што ли. Вось так, калі коратка хочаш паглядзець, што там з'явілася новага, але з'явілася шмат. Што мяне больш уразіла, гэта цені. Вось яны сапраўды выглядаюць зараз не так, як пры набыцці гэтай гульні. Моцна, вельмі моцна паднялі іх. Нешта Ян у нас замаўчаў. Сядзелі, балакалі, зараз маўчыць. Хіба што Jedź prosto. адбыўся апдейт. Так, апдейт. Хіба што на мід паляцеў. Так, 380 кіламетраў, гэта прыблізна паўгадзіны рэальнай. Ну, дакладна яно ў мяне ёсць. Пяць гадзінаў гульнявых, то бок колькі гэта будзе? Не. Хіба што прыйдзецца ўсё роўна адпачываць па дарозе. Я тут так працую. Ну так, я разумею, што ты працуеш, ну. Якія, дарэчы, у цябе планы, акрамя велапаездак гэтых на ровары? Ці ўвогуле цябе адпусцілі там на тыдзень, 2, 3, на месяц? Як у вас гэта працуе ў вашай канторы? Бо калі параўноўваць са мною, то ў мяне вакацыяў няма ўвогуле. Я колькі не ездзіў да цябе ў Гданьск, ну, калі адпачываў тут ужо ў Польшчы, то заўсёды гэта было паралельна з працай. Zjedź z ronda. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Ать! Мюнхен З'їдь собака, з так ронда. яшчэ. Так уже будуть силы. Ты яшчэ казаў, там з мамай будеш стыкацца ў Мюнхене, калі не памыляюся, то бок там пару дней будзе. Ясно. Ну, неяк так выглядае на тыдні 2, не больш. Правильно разумею, што ў цябе такі кароткі будзе вакацыя? Тыдзень? А Jedź зусім. prosto. Я, калі што,
У жніўні хачу 2-3 тыдні. Добра. Вось 2-3 тыдні гэта маё, бо за тыдзень я ніколі не адпачываў. Мне быў нават перыяд, я памятаю, каля 10 год, што я не... Ну так, 7 там, можа, год, ці 8, дакладней так казаць. Калі я нават ні разу не быў на вакацыях. То бок, у меня просто быў перыяд, калі я не працаваў. Ну, ведаеш, так 2-3 гады працуеш на адным месцы, звальняешся, і потым... Ну вось, мы ўжо пазяхаем, трэба шукаць недзе адпачынак. Мемпі вяртаецца 2-3 тыдні. Не, ён хіба што будзе вечным. Гэты мем, ён ніколі не знікне. Карацей, вось, мяняеш працу, і мне выплочвалі гэтыя вакацыйныя дні. Я там 3 тыдні ці 4 аддыхаў, потым ужо знаходзіў іншую працу. Вось так вось я адпачываў на працягу 7-8 гадоў. А вось і паліўная станцыя, дзе мы адпачнем. Не, у мяне наконт музыкі гэта гуляе, як яе, грае, прабач. Блядь, я клавішу нажаў. Курва. Я зноўку нажаў на клавішу, паспалі 2 разы. Бляха-муха. У мяне работае, працуе стрым гэтай бясплатнай музыкі на фоне. Тут без замоваў. Таму ў мяне відэа манетызуецца, калі што. Вось, і... То бок гэтая музыка без аўтарскіх правоў. Ну, зато і выспаўся, ну. Яно б уже 3-й раз не дало паспаць. Приготуйся до скрытия. Собака. Колькі у нас гадзінаў ёсць? 23 хвіліны. Бля. Зафакапіў дастаўку. Skręć w prawo. Grand Forest. Не атрымаецца, слухай. Тут 4 гадзіны можна ўжаць, ну, 2,5, гэта максімум. Але ніяк. Усё роўна мандат там атрымаю. Гэта утрымаюць з дастаўкі. Jedź prosto. Так, трэба ляцець. Przygotuj się do skrętu w lewo.
skręć w lewo. Мяне скралі на мід. Ну гэта добра. Давай. Галоўнае, каб вярнуўся цэлым. Так, Jedź так, prosto. так. Замяжаем. Гэта латышская мяжа, калі не памыляюся. Эстонія і там Латвія, так. Ну, тут зусім трошки засталося 200 кілометрів. Быстренько будем на месте. Jedź prosto. Заедьте в Вильню. Холодника поему. Ну, у хаті готуємо свой холодник. До речі, про Вільню. Коли ми переїхали в Польщу, я доволі довго призвичаювався до того, що поляки все білоруське кличуть литовським. Холодник литовський, хліб литовський і так далі. А насамрэч усё беларускае. Той жа хлеб ржаны, такі самы, як у Беларусі. Холодник той самы, які гатавала што моя бабуля, што мамуля, што зараз жонка. А холодник, напрыклад, які прадаецца ў рэстарацыях і называецца проста холодник, то гэта іншая страва, не такая, як беларуская, літоўская. Карацей, прикольна было. Ну, але гэта заняло там паўгады, можа. Ці неяк так. Так, 150 засталося. Піша 2 гадзіны, але мы хіба што справімся і за 1,5. Мне падаецца. Бо кіламетры зжыраюцца даволі хутка, як я бачу. Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się lewej strony. До речі, калі казаць пра рэальны візіт у Вільню, то я б сапраўды заехаў, бо у вас там ёсць даволі добрая такая беларуская суполка, яна до нас прыязджала ў Беласток, мы трошки размаўлялі з імі. То я б ім такі візіт адваротны таксама бы зрабіў.
Хускасны шаша, так що паспееш. Але ў гульні яе няма. На жаль, у гэтай Na гульні rondzie zjedź pierwszym не zjazdem. ведаю чаму, але дарогі, што балтыйскія, што польскія, яны тут старой версіі. Zjedź z ronda. Вось бачыш, мы тут ехалі па гэтых тут колца, гэтыя два, потым рыская станцыя гідра, і потым зноўку такая ж двухполосная шаша, і ўсё. Тут няма хуткасны. Ну, не апдейтнули. Na rondzie zjedź Нічога з гэтым pierwszym не zjazdem. зробіш. А што мяне здзіўляе, так гэта тое, што па Польшчы намалёваныя гэтыя дарогі, яны Zjedź z ronda. яшчэ 10гадовай даўніны. То бок 10 год назад нават так не выглядалі дарогі, як тут намаляваныя. Такое адчуванне, нібыта вось іх выпусцілі, зрабілі перад рэлізам гульні, так, у там 10-12 годзе, якого году, я не памятаю ўжо гульня, гэтая. Вось, так і заставілі. Сім гадоў таму Польша... апдейт Польши ты маеш на ўвазе. Ну вось з тае пары. 100% што з тае пары такія дарогі захаваліся, бо Беластоцка-Варшаўская траса ўвогуле не зроблена, то бок ні аднаго кіламетру. Na rondzie zjedź drugim Тое zjazdem. самае з Варшавы ў Познань тут нема, а звычайная дарога замест шашы. Ну і гэтак далей. З такіх, што я памятаю вось адразу. DLC. Польшча яна ў DLC была? Бо я калі купляў гульню зараз, то 3 гарады Польшчы яны былі адразу. І там Trzymaj ужо się было lewej бачна, што шашы, ну, дарог, якія сёння ёсць, іх няма у гульні. Ну так, калі па гарадах была Вроцлаў, Познань была і Шчэцін, калі не памыляюся. Trzymaj się А ўжо prawej калі я strony. купіў Балтыку і Скандынавію DLC, то там была ўся Польшча. Люблін, Беласток, Варшава, гэтак далей, Ольштин. Ковенест, Венгрыя, ўся Польшча. Дарэчы, я яшчэ не ездзіў. У 2 гарады толькі ездзіў у гэтых Вугоршчына, во, па-беларуску Венгрыя. Вугоршчына. А так, Вугоршчына гэта адна з самых нязведаных краінаў зараз у гэтай гульні. Trzymaj się lewej strony. Бандлі. Так, я і купіў. Так само ў бандлі вось гэтым Балтыка і Скандынавія. А вось ужо і сцяжок. Ось ён. Ну, у нас толькі так, у нас В дадаецца, тое самае як Ворша, Воблака, Вокны. Только В уперед додається і все. Przygotuj się do skrętu Так, w слово lewo. то саме. Skręć w lewo. Ой, выдатна, слухай. 13:11 на моім гадзінніку зараз. Вельмі добре. Jesteś u celu. Вельмі просто выдатна. Супер, 9:16. О, нарэшце. Ну, трошки спазніліся. 480 евро забрали. Ах вы, курвы. А дзяцей чым карміць?
9 з 16. Окей, захавалі. Карацей, крыху палякаў. У адным з апошніх відэо ПРДР2 заязджаў да паляка. Крыху палякаў яго курыльпа. Так. Добра. Дзякуй вялікі. На гэтым я на сённяшні дзень скончу. Заўтра мы будзем па танках стрым рабіць. Таксама вялікі, больш за 3 гадзіны. Так, як свае справы завершу па з раніцы, то запушчу стрым. І зноўку ж да вось гэтай пары будзем стрыміць. Дзякуй вялікі, што зашоў. ВРВ вельмі дзякуй. Гэта хіба што першы раз, калі ты зайшоў. Я, можа, і паблытаў нешта. Канешне ж, дзякуй Яну, што ён быў тут. Зараз яшчэ на меце, добра яму адмітынгаваць. Пішы. Так, пішы, да пабачэння. Дзякуй табе вялікі, да пабачэння табе. І як заўжды, напрыканцы сваёй справы, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Разам мы пераможам. Усім добрага дня і добрага настрою. Да заўтра.